А, так, в общем, руки... я тут помішусь пакуль што. Всім дарогі. Выбачайце, тут заўсёды, як заўсёды, ўсё вырашаецца ў апошнія хвіліны. Вось, сёння ў нас будзе ДНД. Ну так, дачакаліся. Майкл, вітанкі, Этмю, вітаю. Просто ўсё наладжвалі. Сабраліся за паўгадзіны да пачатку, каб усё наладзіць. Вядома, гэтага не хапіла часу. Ось. Тут вырашалі іншыя пытанні, но ўсё роўна яно не будзе бачнае. На жаль вам, бо ў мяне не гатовая тая сцэна. Ось. Сёння пачынаем сесію гульнявую прыгоду ДНД, першая сесія, адпаведна. Весці ў нас будуць і куткі. Сярод удзельнікаў атрымліваецца я каточак вось у выглядзе такой дзяўчыны. Будзе таксама Эш, панеш у суседнім слоце сядзіць. Алекс у нас даяднаецца пазней. 10-9 па Менску. Праца, вось гэта ўсё. І ёй яшчэ тое. Акторка агучкі, спявачка, шмат хто. Так. Нібы завітаўся. Так, усё, размеціўся. Да, можа, да. Дык вось. Можна пагадаць, што мы тут будзем рабіць, да? Трэба пачаць, мы ўжо на паўгадзіны. Так. Давайце, добра. Мы сёння граем у ДНД. Кропка. За падрабязнасцямі потым. Так вось. Но. Ты сырточь, пачакайце. Боже, нам не страшно. Ноч. Цёмны лес. Колькі гісторыяў яшчэ... Добаныя алерты, чтоб вы здохлі. Дзякуй за падпіску. Як мне гэта вырубіць? Ладно. Снова. Ноч. Лес. Колькі яшчэ казкаў не расказана. Даўным-даўно сюды прыбылі 4 героя. Вада, агонь, земля, паветра. Яны прыйшлі ў гэты свет, каб выратаваць беззахісных людзей ад жудаснага праклёна. Сёння гісторыя не пра іх. Я скажу больш. Зусім не пра іх. Мы ўсё ведаем, якой канец чакае герояў. Але ці задумваемся мы пра злодзеяў? Які іх шлях чакае? Якраз сёння мы гэта і пазнаем. Дарагія гульцы, павядзіце пра сябе. З каго пачынаем? Можам кінуць ініцыятыву. Так. А дзе тут кідаецца? Кідок, глядзіце, чатик, уверху паведамлення чату, і у самом низе там кидок. Так, D8, D20. Знайдите там D20, да, 1 D20. Ух ты, прыгожа, 7. А чакай, ініцыятыва яна складаецца, нагадаеш чым? Ініцыятыва складаецца з D20 і плюс мадыфікатар, здаецца, мудрасці або спрытнасці. Я дакладна не скажу. Спрытнасць падаецца. А як паглядзець ты свае статы? В сенсі як? Заходзіш у свайго персонажа
Я загубился Конечно. в этом интерфейсе. Давай, акторы, Аринка, давай. Так, Вы. Центр А, так. Ой. Во. Так, астатнія кідайце ініцыятыву. Эм, Кідок, ініцыятыва гэта у нас кідок паведамлення чату справа, мгм. і ўнізу там кубікі, і знайдзіце Ага. там кубік, які падпісаны D20. D20 гэта значыць, што гэта кубік з 20 Добра. гранямі. І ўсе Да. кубікі так называюць тыпу D, значыць дайс, тыпу D8 гэта тыпу А якой з кубік іх? А, усё. Мгм. 1. Ну, у мяне +1 спрытнасць, то бок Я не 8 у мяне. Яно ўжо Мне павінна, 8. яно лічыцца ўжо з мадыфікатарамі. Я кинула, я не бачу, где то, что я кинула. Яно на экран летело. Не чату на экране. Я не бачу. Где оно? А вынікі Я то бок у чату не Я паказваюцца. бачила, як ти кинула. У тебе Я бачу 8 і 17, але хто? Мне 16. Я бачу виніки у чатіку. Так, у тої 16. Так, я так само бачу. Ай, Тоя, ти починаєш перше. ну добре. Я розповідаю про свого персонажа. Ти оповіді, коли ласка, що ти робиш, як ти з'явилася у клубі для бойків. Що ти робила апошнім часом? Як ти докатилася до такого життя? Такого життя. Такого, якое ти живеш? Мені більше цікаво, хто ви і що ви робите у моїм лісі. Все, де ступає моя нога. Дякую все за моє. фоллоу, але на алерты я асабліва не буду адказваць. Во, ви Дякую, вірите, дякую що за вся запрошення, увесь Ні. сусвіт належить Прошу попереджувати одному одразу. Аку, наймогутнішому демону на усій галактиці. Тобто, гэта не я у лесе, а гэта вы ў маім лесе, і што вы тут робіце, гэта вы мне патрэбны, зараз мне гэта інфармацыя патрэбна, каб я вырашыў, ці забіць вас, ці можа не забіць, хаця гэта малаверагодна. Вось я уладар гэтага леса, і ўсё, што ў ім маё. Так што, вось, чым я займаюся, я уладару, верхаводжу, кірую, караю, пытаю, катую, ўсё гэта я раблю у залежнасці ад маіх жаданняў. Добре, а Сёння, вось, я планую пакатаваць кого-небудзь, я яшчэ не вырашыў каго. Тобі ж ти прийшов поглядіти на бойку і знайти ахвяру для катаванняў. Я прыйшоў паўдзельнічаць. Бойка, якая бойка без мяне? Гэта не бойка, гэта, ну, ганьба. Добре, добре. Еш, твоя черга. Ну, гэта Ти забыла. Я і што? Што? Що ти забыла ў клубе для бойкаў і чым ти займалася Ага. апошнім часам? А можна адказаць як быццам першаму персонажу або не? Ну, як быццам гэта дыялог або не? Так, вядома, О, як клас. хочаш. Ну гэта дзіўна, ну таму што мы не ў лесе, насамрэч, то бок каментар, што Вы не ў лесе? Сам клуб у лесе знаходзіцца, калі што. А, Таму я мы широка- яшчэ ў лесе. Пропустила частку, где нас уводят у курс дела, где мы знаходимся увогуле фізічна. Ви Зараз усе, знаходзіцеся... Ви ў лесе. Так, што ў лесе? Гэта казачны лес, які по факту ён дуже вялікі і ён здаецца быццам ён не мае канца і пачатку. З яго дуже складана выйсці, і збольшага ніхто не ведае, каму ён прыналежыць. Зараз ноч. Таму цалкам вы знаходзіцеся у байцоўскім клубе. Ён узяўся ноччу ў лесе? А гэта зусім другая гісторыя. Дзе І ён каб знаходзіцца? яе пазнаць Літаральна, просто пасярод нейкай паляны, ці... недзе ў лесе. А хто, як гэта выглядае? То бок на палянцы ў лесе? Нейкія людзі? Знаходзіцца байцоўскі клуб, да.
Что такое бойцовский клуб? Я з іншай планеты, я не ведаю, што гэта. Гэта клуб, дзе за грошы б'юцца людзі, і іншыя людзі ставяць стаўкі. Хто пераможа і атрымлівае за гэта Зараз грошы. тут ёсць яшчэ людзі, акрамя нас у лесе? І мы У адны. лесе дуже шмат людзей, як не дзіўна. Ах, вось, Не, вось гэта дакладна, інфармацыя мне... Добра. Так, Так або інакш. тады... Теж. Так. Ну, а що я тут делаю? Мимо проходзіў, ну, паглядзець же трэба, што тут за крыкі, бойкі, вось гэтае всё. Мне вельмі ўсё цікава. Чаму бы тут вось не азірнуцца? Я ўвогуле мимо праходзіла, а вось у мяне ветачка выпала, і ўсё, і вось я тут ужо на першым раду. Ну, выпадкова ўсё так атрымалось. Вось, а ніхто не хоча са мной пазнаёміцца, напрыклад, неяк, вось. Я вельмі дуже багата многа знаю. Я такой, вось, бачыце, вельмі дасведчаны персанаж. Вось. Ну і мяне проста прыцягвае вось гэтае месца, дзе багата двіжа, багата чаго адбываецца, вось. Неяк так. Але ж тут небяспечна? Добра. Небяспечна. Але цяпер твая чарга. Што ты забыла у гэтым лесе? Так, па-першае, я адразу хачу выбачыцца за персанажа, у тым сэнсе, што, ну, трошачку вушы будуць скручвацца, можа, і іншым часам, ну, гэта асаблівасць. Вы зразумееце, і, на жаль, трошачку шмат часу там пойдзе. Я сёння ўначы распісаў гісторыю, таму буду патрошачку зачытваць у мяне тут. Калі што, ты можаш не абавязкова раскрываць усю гісторыю. Ну, я ўжо напісаў, ну, менавіта якраз такі ўступную прамову, ну, гісторыю. Напісана. Ну так. Гадоў гэтак 50 таму мой бацька прыслугоўваў графіні, якая панавала ў нейкім даўно забытым горадзе, назва якога нават і не ўзгадаць без баклажкі. Ды і трасца з ім, з 2 баклажкамі, вялікімі. Щось я зноў не аб тым думаю. Дык вось, татка быў той яшчэ дурань. Закахаўся, значыцца, ў графіню татую. Шлёндра такая, нават і адказала ўзаемнасцю. Ну і ліха б з ім. Мо ў нейкім іншым сусвеце ўсё добра б і склалось. Але ж хуй там плаваў. Выбачце. Гэта ж графіня, ёб яе маці. Ісці ў шлюб з нейкім там слугой. Гэта не па-шляхетнаму. Ну і шо там, хоць яны сустракаліся ў потайкі, дзесь там уначы. Але пры іншых эльфах трымалася высакародна, курва, блядь. І да апошняга прыхоўвала тое, што зацяжарыла ад таткі-то майго. І вось, калі прыйшоў час, зноў ж такі ўначы, зноў ж такі ў потайкі, паехала яна да павітухі ў суседняе сяло. Ці яна там грашыма тую бабку павітуху засыпала, ці там што? Але ж нікому так і не распавяла, хто да яе прыязджаў. Ажно да самага скону маўчала. Вось, толькі татка ўсё ведаў, бо тая шлёндра графіня ўначы прыперлася да таткі з падарункам, то бок са мной. Дала грошей яму, сказала, вось так і так, дачка твоя. Мне тут сасваталі шляхціца нейкага, хутка шлюб, таму трымай дачку і ехай адсюль, куды вочы глядзець. А тое, што татка ў роспачы быў, гэта нічога не сказаць. Але для яго гонару ўсё ж узяў сябе ў рукі і паехаў. А што тут зробіш? Я б... твар бы той курве начысціць. Але ж прыляціць імгненна. Вось татка і застаўся сам насам са мной. Прыехаў да нашай вёскі, набыў напаўразваленую хату дзесь на ўскрайку на тыя грошы і стаў там жыць, ды мяне выхоўваць. Але ж не давала яму сэрца супакою, кахаў ён тую пачвору, каб яе. А таму дзесь ён розуму заўсёды быў далёка, і збольшага заставалася я сама. А чым далей, тым сумней ён ставаў, і ад роспачы той лікаваўся ён бутэлькай. Потым другое, і гэтак далей. Ды і жыццё не радавала зусім. Калі ў графіні, хвойда вухкастая,
Ён працаваў садоўнікам і меў даволі добры заробак, то ў нашай вёсцы даводзілася займацца цяжкай бруднай працай. Вось ён зусім закрас у самім сабе. А я тым часам расла і як магла дапамагала бацьке. Але ж той ужо жыць не мог без пляшкі. Падаецца, нават тая курвіня яго ўжо увогуле не цікавіла. Доўгія гады я рабіла, што магла, каб выцягнуць яго з таго багна, але потым не вытрымала і проста сышла. Проста ўжо не магла глядзець на тое, як руйнуецца ягоны розум. Маючы трошку грашэй, я накіравалася ў бліжэйшы горад, дзе збіралася адшукаць сабе нейкую працу і пачынаць уласнае жыццё. Але шлях туды быў не такі і блізкі, таму давялося мне спыніцца ў нейкай прыдарожнай карчме. І вось сяджу я там, вячэрую, як адчуваю, што хтосьці намагаецца пацупіць мой без таго невялічкі гаманец. Схапіла я таго негодніка за руку, выкруціла яе, што я ж заенчыў. То як пачаў штосьці там ледзь чутна балбатаць аб тым, што можа мне неяк дапамагчы, толькі каб адпусціла руку. І хер яго ведае чаму, але я яго паслухала і адпусціла. Ну і сеў ён насупраць мяне. І са здзіўленнем я зразумела, што гэта жанчына. І да таго ж даволі прыгожая. Не ўяўляю, як я па голасе не зразумела, што гэта не хлопец, але і без ім. Ну вось, сядзіць яна, значыць, насупраць мяне і кажа, што ніколі не бачыла нікога больш спрытнага за мяне, бо ніхто ніколі не мог не тое, што злавіць яе за руку, але і нават заўважыць, што яна ў кагосьці крадзе. І таму, кажа, у мяне відавочны талент да яе рамяства. І запрапанавала далучыцца да яе і да яе суполкі, дзе мяне ўсяму навучыць. Я ж, вядома, адмовілася. Але тая настойліва распавядала, дзе іх можна знайсці, на выпадак, калі перадумаю. Я нават са здзіўленнем перапытала яе, а ці не баіцца яна, што я адразу ж дапавяду бліжэйшым вартаўнікам. На што тая сказала, дарэчы, кліч Шарлота, што чамусьці верыць мне і што адчувае, што можа даверыць мне ўласнае жыццё. І падмірнула і усміхнулася мне так, што на секунду ў мяне перахапіла ў грудзях. І потым яна сышла. Я ж даела вячэру і пайшла ў занятым на ноч пакой, каб зранку вырушыць у горад. У горадзе я бадзялася па розных корчмах, рамесніках, іншых працадаўцах у намаганнях знайсці нейкі заробак. Але Шарлота і яе прапановы не пакідалі мае думкі. Таму дзесьці праз 2 дні бескарысных пошукаў я падалася да месца ўзгаданага Шарлоты. На шчасце, яно знаходзілася недалёка ад горада. Гэта быў невялічкі лагер, дзе мяне сустрэлі і абшманалі некалькі задрыпаных на выгляд бандытаў і прапусцілі ўнутр, калі я сказал, да каго і чаму я прыйшла. Ля цьмянага вогнішча сядзела дзесь паўтузіна сворых з брудам на скурных даспехах з няхайнымі барадамі мужикоў. Дзесьці троху пазаду я заўважала нават некалькі жанчын, не менш суворых на выгляд. І тут за паўпрыкрытага намёта выскакнула нас... Ау. Можна я тебе зупынім? Занадта? Я тебе спыталі, што тебе прывяло сюды. Я да гэтага вяду. Я не апавядалі пра... Ты апавядаеш пра сваё жыццё да ўсіх гэтых, як я разумеем. Ну, я перад гісторыю напісаў, якая прывяла б да гэтага месца. Именно, ну, да гэтага, то бишь яна не раскрывае твоё жыццё да праклёнак, як я разумеем. Не, ну, умоўна раскрые, ну, адносна. Просто ўсё гэта можна паціху распавесці падчас гісторыі, а не раскрываць усё адразу і вытрачаць на гэта час. Ну, я зноў ж таки думаў там якраз таки ну, і характару персонажу, і вось гэта і ўсё, ну, калі задоўга, ну, ладно. Бо гэта патрэбна рабіць падчас гульні. Я не пыталі там пра тое, як ты нарадзіўся і так далей. Бо гэта займае час, і ўсё гэта павінна раскрывацца падчас гульні. Выбачце, а як увогуле твою гераіню завуць? Так. Арынка, вось, злодзейка. Так. Апавядзі, калі ласка, як ты апынуўся тут? Што цябе прывезла ў клуб? Ну, якраз такі там у гісторыі ўсё было. Халера.
Глядзі, мне падаецца, тут пытанне хутчэй не ўсё прэдысторыю сказаць, а просто там, напрыклад, я шукаю свайго брата. То бок тебе не трэба гаварыць, што гэта брат, якой загубіўся, калі яму было 5 гадоў, таму што там я яго там не ведаю абразіў, ён узбег. А просто я шукаю брата. У тебя ёсць нататкі, і ты просто паглядзі ў гэтыя нататкі і папробуй уявіць сябе гэтай персанажкай. Вось ты апынуўся ў лесе. Выпадкова. Мы с тобой абмяркоўвалі перад гісторыю твоей персонажкі, ты апынуўся ў лесе, правильно? Ну, сцісла яно прыходзіла якраз таки да таго, ну, ё-моё, ну я ўжо разлічыў. Спрабуй сказаць сваімі словамі. Можа, ўсё ж таки дачытаю, ну, тут яшчэ хвілін 5, можа, 10. Ну, так у нас па часе ўсё кепска. Давай пра ролплей. Всё роўно мы Мой Алекс персонаж падходзіць Так, да мы- твайго і такой пытае: «Хэй, прыгажон, што ты тут робіш?» Або прыгажуня. Просто тогда мы будем сидеть и слухать, и молчать, и... Так, гэта несправядліва да іншых гульцоў. Бо ўсё гэта можа раскрыцца падчас гульні. Я разумею, што ты вытраціў на гэта час і выкарыстай гэта, каб раскрыць гэта праз отыгрыш. Вось ты, Ладно. глядзі, вось ты бачыш клуб, нейкое здание, вось што ты зробіш? Крыцей, так, но пасля бляха, я не ведаю, як мне цяпер вось гэта ўсё. Ай, калера такая. Ці раскрываць зараз там што, урва. Глядзі, якое-то рандомнае дрэва падыходзіць да цябе і пытае ў натоўпе, што ты тут робіш. Вітаю. Як быццам ты, твоя персонажка, што б яна адказала? Яна б нічога не гаварыла, яна б проста змрочна паглядзела, і такая не твоя справа. Ну, у сутнасці яна б то хутчэй за ўсё так і зрабіла. Ну, вось. У намаганнях зразумець, дзе яна знаходзіцца. Давайте спачатку апішам, калі так будзе прасцей, увогуле, што адбываецца на дадзены момант. Глядзі, калі ты заходзіш у сам клуб, і вы, калі назіраеце, вы бачыце, па-перш, вы не адні тут. Вы аказваецесь у час вялікай бойкі. Вы бачыце грамілу, які змагаецца вось з гэтай цудоўнай дзяўчынаю. Я вам яе пакажам. Ну, па-першае, я намагаюся зразумець, як я апынілася не там, куды хацела патрапіць, бо накіроўвалася я ў лагер, дзе якраз таки знаходзілася Ганза, Шарлота, і прыбегла, і прыйшла я, атрымліваецца, пасля таго, як памылася ў бліжэйшай раке, пасля ўцёкаў ад вартаўнікоў, якія мяне спалілі на крадзёжцы, бо мой праклён мяне спаліў, бо зноў я ляпнула не тое і не ў той час. Ось, таму свора я тут аглядаюся і намагаюся зразумець, дзе я знаходжуся і што гэта за дрэва. І пытаю, дзе я? Дзе я знаходжуся? Дзе горад? Ну, тут заўсёды побач быў горад. Я не бачу ні горада і бачу толькі вось гэты лес і карчму, што карчму з гэтым з нейкімі байцамі. Што гэта за месца? Гэта нейкае цудоўнае месца. Я сама тут упершыню. Давайте паглядзім разам, што гэта за месца. Ну,
Я трымаюся побач з гэтым дзіўным дрэвам. Усё ж таки цераз тое, што са мной павіталіся, ладно, я ў незразумелым месцы, трэба нейкі падмурак, ад якога штурхоўвацца, штосьці зразумець. Азіраюся. Цудоўна, пайшлі, пойдём, паглядзім, Так, critical failure. Мяне таксама кікнула. Да, перазайдзіце, калі ласка, яшчэ, бо у мяне нешта оно затармазіла праз стрым, таму я перазайшлі, бо оно не хацела адкрывацца нічога. Дык вось, на сцэне, дзе ідзе баі, як і апісывалі, ідзе граміла, і ён змагаецца вось з гэтай цудоўнай дзяўчынаю. Яна выглядае ў 2 разы ніжэй за яго, але калі вы бачыце гэтую бойку, ён такой ужо робіць замах такой. І яна, ведаеце, такая просто такая, у яе такое покер-фейс, яна просто пальчиком яго, і ён просто бярэ і падае. І яна з такім же абліччам, зусім такім незасяродзеным, незацікаўленым. Яна просто пад аплодаванні людзей вакол сыходзіць і садзіцца вот сюды. Куды? Вот сюды. Ага. Чому ён мне кажа, што ігра прызупынена? Тое ж самае. Всё. Ого! Я рухаюсь. Фізічнае цело, гэта так круто. Вы можете заўважыць, як яна сядзіць і лагодна бере там імбірчычык і пачынае наліваць себе гарбатачку. Просто яна навіть не зырае, как я гэтага вялікага байца, там некалькі чалавекаў да яго падбегаюць і спрабуюць выташыць, бо ён дужа вялікі, дужа цяжкі. Ёй настолькі на гэта ўсё роўна, быццам гэта для яе нейкая мелач. Гэта так, усяго мухі. І просто насалоджваецца гарбаткай. Можна да яе падысці? Я хочу да яе падысці. Можна, вядома. Я падыходжу. Так. Туду. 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 Ту. Выйшаў у акенца. Так, осторожно. Аку падыходзіць да дзяўчыны. Вітаю, прыгажуня. Адна тут пачуваеш? Яна нават не паварачваецца на цябе. Яна працягвае наліваць гарбатку. Мне ўсё роўна, я люблю, калі мяне ігнаруюць, бо мой тайп. Я працягваю да яе заляцацца. У цябе такія класныя рогі. Хочаш паглядзець на мае рогі? У мяне таксама ёсць рогі. Так, іх больш, чым 2. Хтосьці казаў пра рогі? Зараз. Боже, дрэва! У меня целых 50. И разных померов, хочу признать. Ой ж ты, дрэўца, давай адсюль геть. Гэта ты тут... Я тебе зараз на дрова порублю. Мне полымяныя бровы, я могу тебя спалить.
Калі А захачу. хто тут такі палымяны? Хто гэта такі тут зубасты? Мабыць, неяк трэба як гэта разрядзіць цябе свой стан, Твоя мабыць, штосьці конфетка. зрабіць Я, з вами а можно? трэба. Я хочу кинуть на что я могу кинуть, как бы чхнуть огнем. Чнуть огнем? Чхнуть огнем. Я же гэты тыфлинг. Я хочу чхнуть огнем. И мне вельми легко раззловать. Так, ты... Так. На жаль, у тебя нет такого заклёна, як Fireball, и, магчыма, слава богу, У меня есть. Так, я у кидаю, тебя что я есть кидаю? Fireball. У тебе Что у меня есть... А, так, ты полыняны, цалкам ты можешь пу-пу-пу-пу-пум. Можешь, калі... Можешь кинуть на силу. Так. На силу просто найди у своем листе силу и нажми на ее. Натисни. Где... так, что я нажимаю? Сила? И... Так, сила. Мгм. Сила и нажимаешь на силу. Сила Я не бачу, и Где мне не знайти? Боевые заткнения. акторы. Твой лист. Мы, я, Аку. Так, Силы. Сила, вось там. Бачиш характеристики? атлетика. Не-не-не, повышай, вышей. Так, закрыть. Ах, Не, вось. так, да, Сила, господи, ну, спрытность. Вось гэтай што штуки. реактивный кидок, не? Не-не-не, ніжэй. Сил. Там сил, Ніжэй. вось гэта сил, гэта сила, силу жми. Так. Нажимаешь и тут ролл и можешь можешь відкрити кидок. Не отримовується чомусь. А, так, Не нажимай сил. на силу. А, все. Сил. Так, подожди. Так. Ролл, а где тут ролл? D20 треба? Так, ну воно і так написано D20. Відкритий кидок. Так. Відкритий і звичайний жмі. Так, приватний, сліпий, приватний, відкритий. Звичайний. Відкритий. Нема. Відкритий. А, все. Звичайний. О. Так, 14. О! Мені щастить. Я Халё. подозреваю, Здорово. что ты... Гляди, ты собираешься чахнуть. Спочатку у тебе ты так набираешь по ветру, и тебе хочется зрабіць вялікі чих, каб гэтае чортовае дрэва яно спалала. Але як бы тебе не хотелось, каб гэты чих быў з памерам з фаербол, ты чихаешь так, огонь выплескивается, але гэта такі маленькі аганёчык. І не факт, што А на чаму? не паўплывае. А чому? Дрэва, калі ласка, можна твой спас-бросок на Дрэва, как ты хочаш рэагаваць? Дрэва вельмі здзіўлена такой рэакцыі, но дрэву не ўпершыню трапляць у такія перапецыі. Вось. І дрэва падрыхтована да ўсяго. Вось. Па-першае, дрэва як до таго, калі вось яна собиралась чихнуць, або ён, дрэва такое, давайте пачакаем, давайте паразмаўляем, усё можна ж Руки хочу. размовай выканаць. Но ён працягваў себе. Ну, разумееце? Вось, і дрэва такое, калі зразумела, што зараз яно яму прыляціць, скажем так, дрэва нырнула за дзяўчыну вось сюды, у гэтыя коробкі. Вось. Но Я трымаюся. гэта ў яго або не,
Мне трэба рол зрабіць, так? Нет, пакуль тое, калі ласка, кінь D20, каб паняць, ці прабіваеш ты КД дрэва. Так. Вось. Зараз. А мы пакуль перайдзем да Шаграгеля. Не, я просто трымаюся падалей, не разумеючы, куды пайшло дрэва, што ўвогуле адбываецца. Нешта яшчэ зрабіць. Можа, ты хочаш азірнуцца, пашукаць нешта? Дарэчы, так, я шукаю, пакольку ўсё ж такі, я так разумею, байцоўскі клуб знаходзіцца ў нейкай ж карчме, пашукаць карчмара і ўсё ж такі высветліць, дзе я знаходжуся. Карчмар, я так разумею, у левым верхнім куту. Добра, калі ласка, кінь кідок на на расследование, skills, чтобы знайсці яго. Ты так агулец бачыш, але ты ж, як Арына, не бачыш? Так, я націскаю на расследование. Подожди, так, як ты хочаш пазнаць? Ты хочаш пагутарыць з людзьмі? Ты хочаш самастойна пашукаць? Пашукаць, ўсё ж такі уважліва аглядзецца і, ну, напэўна, ўсё ж такі расследаванне выявіць, хто тут падобны на карчмара. Так, звычайны інтэлект. Пакуль скажем ребятам, Аку прабівае КД дрэва, і зараз я кінем... Чакай, гэта інтэлект? Яно адразу плюсуе ці не? Я выбачаюсь. Да, яно адразу плюсую, калі ёсць што плюсаваць. Дрэва, у цябе 3 урона. Бро! Што мне рабіць? Бро, да... А что так мало? Я хотела, каб яно спапялілася. Вось так, так сказали кубы. Что я можем Ну забить? что ж. Так вось, Арына. Ты даследуеш карчму, ты даследуеш галоўны зал. Ты спрабуеш знайсці нейкія сляды таго, што тут ёсць паб. Бо, здаецца, у такіх месцах ён павінен быць. Хаця б у свеце, адкуль ты прыйшла, вядома, у такіх месцах ён быў. І праз некаторы час усё ж такі ты чуеш гучныя галасы, якія больш характарызуюць месца, дзе людзі расслабляюцца, п'юць і насалоджваюць алкагольнымі цудоўнымі напоямі. Так, можаш перадвинуць сябе да карчмы. Так, карчма вось тут, я так разумею. Так, вось тут. Тады падыходжу да адпаведна карчмара, які за парнай стойкай, прысаджваюся, прыглядаюся, бяру некалькі медных з гаманца, які... Так, напэўна, павінна быць штосьці па грошах. Зараз... У цябе? Нема? Не, пуста. Дык вось, вакол сябе, калі ты толькі заходзіш, ты можаш пачуць нават, як усе гэтыя п'яныя, скажем так, завітальнікі гэтага месца. У нейкім сэнсе яны робяць да цябе даволі непрыемныя каментары. Я ўжо наслухалася падобнага ў табары сваім, асабліва калі толькі далучалася да сваёй банды. І падчас існавання з бандай, якое так было на працягу 10 год, то бок ужо звыклая да гэтага і проста не звяртаю увагі. І ўсё ж таки звяртаюся да карчмара, які выглядае, атрымліваецца... Вось так, ты... Вельмі незвычайна. Шок-контент. О, слухайте, а можа мне переключиться на яго? Штосьці ён симпатичный такі?
Мгм. Слухай, Мгм. спачатку тут мяне падпаліла, а тут гэта... А што ты таксама прэтэндуеш на гэтага гарачага хлопца? Я прэтэндую. Просто на мяне гэта дзяўчына Мяне увагі. падпалілі за дзяўчыну. Я тыфлінг, у мяне такі тэмперамент. Сёння я тут, заўтра я там. Добра, а дрэва цябе не цікавіць. Пачакай, яшчэ класці свае бочкі. Яшчэ не ўсё, таму... Яшчэ не ўсё. Таму Чакаем, вылазіць. чакаем. Так вот, ты бачыш з сабою пламяняны сілуэт. Ён просто лёгкімі рухамі там чысціць нейкі стакан, і ў нейкім сэнсе ён бачыць табе. Ты не бачыш аніякага ніякага выразу на яго абліччы. Ён спакойна абарачваецца і кажа: «Добрага вечара, прыгожая пані. Дуже рады, што вы завіталі да нас». Добрага вечара. Ніколі не бачыла нікога падобнага на вас. А хто вы? Скажыце, будь ласка. Я ўсё і нічога. Полымя, надзеі, таскі. Але ў першую чаргу я ваш слуга. І ён налівае цябе бакал віна чырвонага і працягвае: «За кошт нашага паба». Дякую. Дуже дякую. Усё роўна, на жаль, я б не змагла ніяк заплаціць за гэтую выпіўку. А не распавядзіце мне, дзе я знаходжуся? Я вось толькі была каля горада, хацела вярнуцца да сваякоў, але не знайшла ні горада, ні лагера, дзе мы базаваліся. Па-перш, на вашым месцы я б казаў пра гэта цішэй. Некаторыя людзі, асабліва мясцовы кантынгент, можа палічыць вас шалёнымі. Па-другое, вы ў чароўным лесе. Месцы, дзе адбываюцца чароўныя рэчы. Ну, сустракала я чарадзеяў, канешне, аб чароўным лесе я ніколі не чула. А ў якой частцы нашай краіны гэта знаходзіцца? На жаль, гэтае месца знаходзіцца за межамі рэальнага свету. На жаль. І гэтае месца канкрэтна, здаецца, клічуць каралеўства або лес. Збольшага лес, бо ён, здаецца, не канчаецца. Некалі мне здаецца, што гэта асобнае каралеўства. Бясконцы лес? Блядь, гэтага мне яшчэ не хапала. Як я тут апынілася. Выбачце за маю лайку. Добра. Вы не супраць, калі я тут просто пасяджу, падумаю? Вядома, не. Тым больш. Як бы гэта не згучала груба, але мясцовы кантынгент дакладна не для такой прыгожай ледзі, як вы. Ледзі.
А так, а наша Я гару. Яны абарачваюцца і бачаць, як тлеючае дрэва бяжыць да барнай стойкі з яшчэ палыхаючымі лісцямі, вось, і крычыць: «Вадай, вадай, вадай, вадай!» Я гляджу на тое дрэва, з якімі пазнаёміўся на ўваходзе, гляджу на той кубак, які мне даў карчмар, думаю, гэта паганая ідэя. Звяртаюся да карчмара, вы ці не дапаможаце? Тут ж, падаецца, надзвычайныя нейкія абставіны. Ахуець. Пажыце вады. Я пачынаю намагацца адчыніць бочку сваімі веткамі, рукамі. Ну, вы зразумелі, вось, і залезці ў яе. Мне ўсё роўна. У мяне пол хп знялі, вось. Арин, ты можаш заўважыць, Я з цікавасцю назіраю, як палаючае дрэва паліваецца з бочкі і трошечку пасёрбаю з кубку. Социопатка. Так, Арин, кинь, калі ласка, пум-пум-пум на пум-пум-пум. На уважнасць. Не я ж, не? Арина. Угу. Арина. О, божухна. Я завтыкала. Арина так выстирала за гэтым Уважнасць, всем, уважнасць, што уважнасць, Арина, так. Дарэчы, просто. Ох, уже гэтыя кацячыя памясныя імёны. Ты такой, Арина, хто гэта? Ну, Гэта не я. 13. Оказывается, 15. Дык вось, калі ты прыгледзішся на аблічча гэтага хлопца, ты можаш заўважыць, як ён глядзіць на гэтае дрэва з таким, скажем так, божухна, я забыли слово, як гэта слово будет. Зараз я его знойдзем для сябе, як гэта павінна перакладацца. Ага, з агідаю. Ён глядзіць на дрэва з агідаю. Поглядеть. Пылаючий ход Каршвар. Ён мне падабаецца. Я як заўсёды апошнім часам я не стрымліваюся і просто не думаючы, кажу, хуль ты так таропіўся на дрэва, не бачыш, палае, ты памажы ты хуй. А я Павер. тым часам усё яшчэ сяджу і намагаюся звярнуць на сябе ўвагу дзяўчыны. Добра, цяпер перайдзем да цябе. Раз вы ўжо раздзяліліся. Так, мяне патушылі? Не, я там шо? Не, ты яму фіолетава на Гаварыш, Пашачкі, табе полез. А можна я ролю, каб я адчыніла бочку і села ў яе? Так, вядома. Так. Бочку, кінь, калі ласка. Пытанне, як гэта кідаць? Ну, каб адкрыць, адкрываеш свой ліст.
і кінь, калі ласка, пум-пум-пум, сілу, каб адкрыць. Я на секунду бегу, у мяне бра пагасла. Нажимаеш сіл А, бачу. і звычайны кідок. 19. Ты так береш гэтую бочку. Ты адчуваеш моц, якая прыходзіць па твайму целу. І для цябе гэта не вот цяжкая бочка, гэта так. Апавядзі, як ты адкрываеш яе? Я ўставляю свае веткі вось у вось гэтыя чолкі яе і проста верх яе вось так як ведаеце, як яна як пробка вылетае, вось уся верхняя крышка ад гэтага вось і улетае за барную стойку вось вось так, і я просто галавой туды уніз прыгаю, стрыбаю вось, таму што мне трэба пагасіцца хутка вось, і я дрэва я не дышу, наколькі я ведаю, ну мне не трэба паветра, таму вось. Карацей, ты тушышся. Так. Я зноў услых думаю, добра, што я пазнаёмілася з гэтым дрэвам, і яно вось даволі моцна, трэба трымацца побач, щось незнаёмае месца, небяспекі. Потым я зноў разумею, што кажу гэта услых і сціхаю. Апошні, што табе кажа Люмен, гэта, знаеш, ён так ціха трошкі прыкланяецца да табе і ціха шэпча. Калі ты жадаеш выбрацца адсюль, лепш звярнуцца да нашай гаспадыні. Яна раней была вялікай чараўніцай. Памятае, чарадзею, будь яны неладныя. Ну, прыпусцім, ці не падкажаш ты, дзе можна было знайсці вашу гаспадыню? Думаю, зараз яна ў сваім кабінеце займаецца сваімі асабістымі справамі. Калі шчыра, я не ведаю, чым яна там можа займацца. То бок, гэта якраз такі ў гэтай карчме. Яна знаходзіць. Так. Так, а кабінет не падкажаце, дзе знаходзіць? Ён бярэ паперку і, ведаеш, з дапамогою полымя пачынае маляваць напрамак. Тыпу права, лева, тук-тук-тук. Як прайсці да кабінета? Я дзякую карчмару. Трошечку зноў там у мяне вырываюцца некаторыя брудныя словы, за што я адразу ж выбачаюся і падыходжу да дрэва паглядзець, што там як. Дрэва, як ты сябе пачуваеш? Я выбачаюся, Мы пераходзім да той. О, няўжо пра мяне ўзгадалі? Я ўжо думала, ўсё. Можна адключацца? Вось. Нет. Ну что? Значит, так, прыгажуня. Я зразумеў, што яна на мяне 0 увагі, таму я вырашыў... А яна ўвогуле будзе на мяне увагу звяртаць? Ці яна проста для таго, каб паказаць, які ўсе тут сур'ёзныя? Яна ў сюжэце грае ролю, ці можна ад яе адчапіцца? Я не ведаю. Просто калі я зараз буду з ёй захрасну, тут вы далей будете граць, а я буду ўсё яшчэ танцаваць перад жанчынай, якая не грае ролю ў сюжэце. Ой, будзе смешна. Ты можаш рабіць усё, што заўгодна. Ах, усё, што заўгодна? Ну, добра. Тады я кажу. А хацеце я вас пачастую напоем? Мы зараз пойдзем у бар.
У меня шмат грошей, я ж уладар сусвету, я куплю вам любы напой, ці напой, увогуле, все, что хотите, я вам куплю. Пойдемте со мной на бар. Ён подходит так ласкава-ласкава, бярэ яе под руку. Ён же увогуле, ну, я увогуле вельмі высокі такі, я яе вышэй, і таму для мяне гэта не складана. І карацей, мне трэба кінуць напэўна, на пераконлівасць. На эту... Так, куды мне тыцаць? Спачатку... Так. Ну, глядзі, спачатку скажы, як ты хочаш яе ўпэўніць. Я хочу яе умасліць. Ну так, ведаеш... Як? Спакусіць. Як? Спрабуй гэта выказаць словамі. Со мною провести час за барной стойкой. Это для тебя, ну, просто добре пропить за чужий рахунок. Что? Ты ничего не знаешь. Я просто вот такие добрые сегодня. Тебе. Поговорим, знакомимся. Что? Один вечерочек просто провести. А что докладно купишь? Что ты хочешь? Что там подают? Что ты захочешь, что я куплю? Открывай менюшку, не гляди на цены. Добро. Я такой прихожу, не все повинно быть бесплатно. Добро. Добра, яна так... Добра. І яна вядзе цябе у бар. Вядзе? Як яна мяне вядзе? За ручку? Яна бярэ цябе пад локаць і пачынае цябе ташчыць. А мне гэта падабаецца. Няхай вядзе мяне ў бар. Я іду. Так, хадзем. Давай, ідзі. Ты себе так само вядзе? Так або інакш. Я за тобой ни на шаг, ни на крок не отстаю. Нет, ты почекай. Стой! Може, ти нешта пытаеш па шляху да бара? Або ты насалоджваешся гэтым імкненнем? Я насолоджваюся імгненнем, бо я ўпершыню сустракаю дзяўчыну, якая так бярэ ініцыятыву, бо я ж такі весь из сабе страшны ладар, а тут яна мяне не баіцца. І мяне гэта проста ўразіла, я ўжо настроіўся на такі добры вечарочак, скажем так. Давай. Вы можете заўважыць, як ваша дзяўчына, якая нядаўна змагалася з вялікім мужиком, і яшчэ адзін рагаты мужик заходзіць у бар. Яна, як только заходзіць в бар, яна адразу ўсё. Яна адпускае цябе, ідзе за стойкаю такая, проста. Кажа: Люмен. Робіць паузу такая: ташчы увесь каньяк. Хутка. Я падыходжу да гэтага бармана, кладу сваю залатую голд-картку на барную стойку, вываливаю са сваіх магічных кішэняў увесь свой кэш, увесь свои золотые слитки, кажу: карацей, усё, што закажа вось тая рагатая прыгожая дзяўчына, всё на мой рахунок. Калі ласка, кіньце на уважнасць. Усе. На уважнасць? Так, это где? Заходзіце ў ліст, акторы, так, і там уважнасць у скілах. Яна на украінскай той ж самай? 12. Так. Щось я не важу. Гадлівасць, залікування, виживання, атлетика. 9. У самому нізе. Я не могу до яе долістаць, яна не дае мне долістаць до уважнасці. Я тады можем... Я ролі не долістала, я далей не могу. Тады я за тебе кінем. Окей. У цябе 19. Карацей, Аку і Арына заўважаюць, як пры слове дзяўчына Люмін ухмыляецца. О!
Угу. Ну, я ўсё яшчэ звярталася да дрэва. Нас гость. Угу. Потым. Як скажете, наш гость. І йде за коньяком. Куди яго? Добре. Я повертаюся до дзяўчыны і пытаюся, магу я знаць, як мне да вас звяртацца? Нерис. Неріс? Угу. Пригоже імя. Яно означає нешта? Здається, Тьмок. Мок? Угу. Гэта, пэўна, лёс звёў нас сёння ноччу. Я б сказала больше, что ваша картка. Але як скажете? Я згодны. Моя картка шмат чаго звяла. Што ў гэты час робіць Арына з крыяй? Я ўсё ж таки звяртаюся да дрэва. Ну добра. Ну, зноў ж таки, з тых жа меркаванняў, якія былі раней, што вось ужо нібы як павіталіся, ўсё ж таки зараз незнаёмым асяроддзі варта трымацца неяк ужо больш магутных, магчыма, саюзнікаў, магчыма, не, ну, прынамсі, берагчы сябе. То бок выяўляю нейкую добразычлівасць умоўную і ўсё ж таки дрэва, як ты сябе пачуваеш? Выбач, што не магла дапамагчы, у мяне быў кубак толькі з алкаголем, ён бы толькі пагоршыў сітуацыю. Дрэва вынырывае з бочкі і, ведаеце, так раскладаецца ў ёй. Гэта бочка была... З чым бочка, дарэчы, была? Гэта была бочка з медавухай. З медавухай, вось. Яно, ведаеце, класціцца ў бочкі як Геральт. Вось. Ну, все зразумелі, так. І, скажем так, тымі лісцікамі, якія ўсё яшчэ застались, яно так галавой, так як у рэкламе шампуня, і яно якраз трапляе на вось гэтага, на... Я забылася, як завуць нашага пылаючага Казанову. Вось. Якраз у той момант... Ку? Аку. Вось на Аку, калі ён якраз залітаецца да дзяўчыны, вось і трапляе на яго, і дрэва такое, ой, як добра, і вось так галавой, і вось гэта ўсё адбываецца. Фух. Вось. Ну... Мовчу. Так, хто зараз рэагуе? Ну, я, пакольку уже завязала нейкую размову з дрэвам, кажу, дрэва, выбачаюсь, я не ведаю, як да цябе звяртацца, па-першае, як клічуць цябе, як можна? Крыя мяне клічуць, тыя, хто мяне добра ведаюць. А для ўсіх я... Хто я? А для ўсіх... Хто ведае, то ведае. Вось. Крыя, вельмі прыемна. Я Арынка. Слухай, мне ж падаецца ўсё ж такі неяк... Як мне тут падказаў карчмар, вось гэты лес, ну, трошачку не той свет, з якога, у якім, як бы, мы знаходзіліся раней. Хіба што ты не адсюль? Ну, гэта пытанне.
Ну, у всех нас один и той же шлях. Усе мы тут не по своему жаданню. Я ж не помыляюсь, так? Ну, ўсё так. Справа ў тым, што я ўвогуле не ўяўляю, як тут апынілася. Але мясцовы карчмар тут трошечку падказаў, што гэтую сітуацыю можа вырашыць мясцовая магутная чарадзейка. Вось ён падказаў, дзе яна знаходзіцца, і ў мяне тут невялічкая мапа гэтай карчмы, куды варта было б зайсці. Таму калі ты зацікаўленая ў тым, каб вярнуцца да нашага сапраўднага свету, да нашых сваякоў, можа варта туды пайсці. Прыцягваю мапу і гляжу на дрэва. Ну так як дрэва ўсё яшчэ ляжыць у медавухе, дрэва працягвае руку дакладна да мапы, но Арынка паспявае яе аддзёрнуць, каб мапу не Замедавілася. Так. Вось і дрэва нават адпачнуць не дадуць. І пачынае вылазіць з бочкі. І калі яно вылезла з бочкі, усё яшчэ нейкая цяжкасць адчуваецца ў дрэве. І калі яно зрабіла пару крокаў, усе пачулі як быццам вось такой вось гук. Вось. І дрэва зразумела штосьці. Стрыбаўшы, дрэва зразумела, што гэты гук ісходзіць з яго цэнтра, з сярэдзіны, так. І трэба гэтага пазбавіцца, таму што дрэву цяжка, вось, з такім вось грузам, так сказаць, унутры. Дрэва пачынае сябе азіраць, ашупваць, што там як. Вось, і дрэва знаходзіць як нейкую, як дырачку, як у старых шафах, у якую можна вось палец пра гэта і на сябе, і гэта як дзверка ў старой шафе, вось. Яна адчынілась з сярэдзіны дрэва, з яго торса. Вось. І уся медавуха, якая ўнутры, уніз. І усе пабачылі, што ўнутры ў дрэва вось ёсць месца нейкае, вось. За дзверкай. Вось так. Вельмі здзіўлена на гэта гляжу. І думаю, што медавуха прапала. Дрэва працягвае сябе асушаць. Я тым часам прыгрэлася ўжо троху пасля нядаўнага купання, пасля ўцёкаў. Калі там уцякала праз увесь горад, падала і памылася ў рацэ. І вось пасля ракі, калі апынулася, калі вынырнула з той ракі, выявіла сябе не там, дзе была. Уже потрошку просыхаю, абсыхаю і працягваю глядзець на дрэва. У той час медавуха з пола расцеклася, дацякла да жанчыны і яе суразмоўца. І тут я звяртаю увагу якраз такі на іх. Карчмар прыносіць нарэшце дзяўчыне там дзве бутэлькі каньяка, ставіць перад ёй і налівае ёй маленькі вось гэты бочкі з напоем алкагольным. Працягвайце. Звяртаю увагу, ладно, так, як і то. Ага.
Дзяўчыне прынеслі напоі, выдатна. Я абапіраюся локцем на барную стойку і гляджу закаханымі вачыма на тое, як яна п'е свой напоі. Я нават на тое, што мяне аблілі медавухай хвіліну таму, не адрэагаваў, таму што я глядзеў на дзяўчыну і такі... Яна выдатна выглядае, яна класная. Вось. Таму мне было неяк напляваць. І вось, яна п'е, я гляджу на яе, яна п'е, я гляджу. І я трошечкі паддвігаюся бліжэй, і полымя ад маіх броваў і барады пачынае пекчы ёй, ну, як ад кастра скуру. А я гэта не заўважаю. Вокні становіцца горача ад мяне. Межи. И она просто тебя отпихивает. Так ведаешь, не ведаешь вот этот вот легкий, она просто, ведаешь, як кулаком тебе тык. Наколькі моцна? Довольно моцно. Наколькі моцна? Лічбу. Зараз. Я ж так само, я ж демон. Мне можа як хочаш тыцнуць, а я ж магу і не падацца. На 19. Дуже моцно. А я зараз кіну, і калі... Што мне кідаць? Так, каб нас бросок. Так, кинь, калі ласка, каб атрыгаваць. Пум. Кинь на стаміну. Гэта па-украінску як? Патрэбна рятыўні кідок, і там 100 будет. Дзе гэта яго знайсці, рятыўні кідок? Рятыўні, ён там поруч са скілламі. Гэта, тыпу, ёсць разныя віды, ну, тыпу, характарыстыкі кіда... Справа, злева, дзе? Справа. Справа 100? 100. Так, звычайны відкрыты кідок. Так, звычайны відкрыты. Кід? Ага. 10. Ну, глядзі, яна мяне адштурхоўвае на 9. Ну, глядзі, нет, атрымліваецца, што тыпу, яна цябе рухае. Яна цябе не адкідывае, але яна цябе рухае. І, в прынцыпе, цябе гэта ўжо павінна хаця б трохі здзіваваць, бо дагэтуль мала хто цябе мог хаця б парухаць. Будзем шчырымі. Мяне гэта не проста здзівавала, мяне гэта завяло. Ну, ведаеш, я ж, как бы, для мяне... Так, домінантрикс. Я пачала быць моцным. Я занадта моцны, і той, хто можа даць мне адпор, той, хто на роўных са мной, для мяне адразу проста я такі... Я зусім не пакрыўдзіўся, я такі ададвінуўся трошкі пад умовамі штуршка, і такі... Скорчу такую вельмі брудную грымасу, і кіўнуў сам сабе нешта такое. І ўсё яшчэ сижу і на яе гляджу просто голоднымі вачыма. Так, ўсё. Яна ўсё яшчэ п'е каньяк. Яна на цябе нават не глядзіць. Ну, добра. Ой-ой-ой, вось я тут уже отрахнулась, такая, ой-ой-ой-ой-ой. Вось мы тут знову з вами і павітались. Які у вас прыгожыя абцасы, дарэчы, а якія не цацкі, завушніцы. Дзе вы такія узялі? Пытаю я ў прываблівай рагатай жанчыны. Зарабіла. Я тут працую даўно. Яна зноў робіць такое, ведаеце? Яна не проста п'е, а вось так, знаете, не вот так, а вось так прям.
Я тым як бахае. Я не бачу тебе, я не ведаю, що ти маєш на увазі. Сумна. Ну, коротше, яна прям бахає. Видите, як водку п'ють? Ні. Типу, як рюмочку, і вона так, опа! Да, одним махом. І вона так коньяк хлістає, одним махом. Ага. Я тим часом Такой вивчаю чув. мапу, яку дав Корчмар. Розслідування або що? Ці не треба. Ні, там усе зрозуміло доволі такі якості. Мгм. Я як дерева. У мене питання, а є ли другая румка ось у демона? Румка? Перед демоном? Ні. Коньяку, тільки Ні, одна усі перед румки дівчиною. перед дівчиною. Демону Усі нічого не скільки? принесли. Скільки? Так, Усі я румки нічого не замовлю. А скільки Там- перед дівчиною? Там румок 10, так докладно. Дерева підходять і 2 залпом випиває. І глядить на жінчину. Так. Стоять! Що відбувається? Хто там до моєї дівчини уже те саме? Я нахмурився, глядячи на дерева. Слав йому полум'яний позірк. Дерева глядить тільки на жінчину, прям у її в очі дереву, як казати, дерева не цікавить інша челядь, ось. Уся увага дерева на жінчині, ось. Я вивчила мапу, гляжу, як тут піячать, звертаю увагу, що атрымліваецца, ці тут выдаюць выпіўку бескаштоўна, ці то ўсё ж такі патэнцыяльнага супутніка дрэва дзесь там яшчэ гаманец ёсць у сярэдзіне. Адклала гэта ў думцы, неяк нават утрымала ў сярэдзіне сябе, не вымавіла. Ось, неяк асцярожненька ўсё ж такі намагаюся перавярнуць увагу дрэва. Вы тут хочаце адпачыць, ці ўсё ж такі, можа, цікаўлены тым, як вярнуцца да пераднюю свету. У мяне там каханая, як бы... Каханая? А як іх завуць? Шарлота. Мы знакомы? Наўрад ці. Я мяркую, што ў падобным асяроддзі вы наўрад ці знаходзіцеся. Вам лепей не ведаць. Зразумела. Ну, давайте запытаем. Мабыць, гэта прываблівая жанчына прыяднаецца да нас у нашым падарожжы. Мабыць, яна ведае шлях. Давайте. І тут знянацка у мяне... Ну, я пачынаю казаць «давайте», і чамусьці вось просто сказала «давай», і ўсё, і не магла давымавіць. Всё. І так са здзіўленнем поглядела і намагаецца сказаць штосьці яшчэ. Не атрымліваецца. Вы можете заметить, як у гэты час рэзка та же самая Нерыс, калі яна пачула, што ты страціла голас, ты можаш заметить, ведаеш, яна ўжо хацела, ведаеш, яна румку уже занесла, то бишь наверх, і яна так палохалася ад гэтага, што каньяк ён паляцеў не ў рот, а яна апаласнула яго на сябе. Угу. Но я ўсё яшчэ не ў разуменні, гляджу на сябе, на рукі, абшупваю сваю шыю, намагаюсь штосьці сказаць, но нічога не атрымліваецца. Бездапаможна гляджу на дрэва, на ўсіх, ну і просто сядаю на бліжэйшы стул. Чакайце, гэта моя жанчына проліла коньяк на сабе? На сябе, да. Так, мне трэба дзейнічаць.
Я раптоўна просто падбягаю да бармена і патрабую ў яго сурвэткі. Бармен, зараз жа мне ручнік, сурвэткі. Ты што, не бачыш? Жанчына аблілася. Жах. І калі дэмон абарачваецца, ён бачыць, як дрэва здымае сваю ліству і пачынае прамакаць жанчыну. Я хацела гэта зрабіць на сцэне самой, але потым падумала, што гэта будзе ўжо занадта. Я краем вуха чую, вось гэта абляпалася, думаю, да ідзіце вы там ты самае, у мяне тут штосьці невядомае, ўсё яшчэ намагаюсь штось сказаць. Я же сказала. Межы! І яна штурхае дрэва. Есть. Перамога. Ты не яму казала, вось яны не ведалі. І яна падымаецца і падыходзіць да Арыны. Я гляжу на яе з пытаннем. Я прывяду Потым- цябе да галоўнай. Я просто моўчкі згаджаюся, стаўлю кубак на стол, які ў мяне ў гэты час быў у руцэ, з падозрай на яго я яшчэ раз пагляджу, думаю, можа ўсё ж такі штосьці тут з выпіўкай не тое. Іду, Я пачынаю адпаведна замешаны. І злавацца адначасова. Так. Ой, што і дрэва. Ой, а Сапсавала. ў мяне чамусьці Е2 стала. Што ж? А, ой, это я напныканула. Давай, ідзі. Вітанкі, зноў, я ўсё яшчэ памятаю, як вы на мяне чахнулі. Это было вельмі непрывабліва. О, яшчэ б. У гэтым быў увесь сэнс, каб цябе адштурхнуць ад мяне. І каб ты запомніў, што са мною спрачацца і перабягаць мне шлях, гэта дрэнная ідэя. І што я бачу? Ты не вывучыў свой урок? Можа мне яшчэ мацней чхнуць, каб да цябе дайшло урэшт-рэшт? Што дай што, мы все тут сябры, гэта качма, тут все спілкуюцца, Ах, гутараць. сябры! Сябры, кажаш? Ну, Ты бармен, лічыш, што ты дакажы. мой сябар? бармен, Усіх лічыш сябры? раз гэта нас. Так, відавочна, весь свет мои сябры. Бармен Ні. проста моўчкі прыносіць вам рэштку за ўвесь той каньяк, які яна выпіла. Якую рэшку? Можа, рахунак? Рахунок. Ах, рахунак. Так я ўжо расплаціўся. Ну А, вось я і добра. пайшоў. Куды ты пайшоў? Стаять! Дрэва. Ён хапае яго за галінку. Ён хапае яго за галінку. Дзе я? Мне здаецца, тут больш сексуал тэнжа паміж вамі, дзімумяне. Паміж вамі гэта жанчыны Я калішы. вышвырная О, фантазія. май! Ён хапае тебе за галінку, і ты чуеш хруст. Бо я вельмі моцна схапіў. А вельмі толстую галінку. Все нормально. Ты вугля, ты усведомляешь, что ты робишь? Сябра. Ты уявляешь, с кем ты размовляешь? Кто я такий? Ты хоть ведаешь? Я могу щелкнуть пальцами. Мяне яшчэ так хутка не френдзонілі ніколі. Я могу щелкнуть пальцами, и от тебя застанется кучка попелу. Яе подметуть, но у конце смены. Никто не спытае, что ты было. Тебе развеюць по огороде, як удобренні. Ты хоць разумееш гэта? Я чекаю отказ. Я не надей. Гавары са мной яшчэ бруднее. Это пауза, мне трэба зачыніць дзверы, чакайце. Ну так, тут пачынаецца. Трэба зачыніць акенцы, дзверы. Мой адказ... Гэта Гэта- твой адказ?
Гэта гульня дакладна называецца Тьмокі падземлі, а не Тьмокі шелесы. Добре, я гляджу на мама. Недоуменно, так что? Я не зразумела намёк, я такі, я могу казаць брудней, але ж ты гэтага не варты. Я просто яшчэ мацней выкручваю твою галінку, і ты я прыцягваю цябе да сабе бліжэй, подста. І гляджу тебе прямо ў вочы, і мае паўненныя бровы пачынаюць апыляць твае верхнія лісточкі. Пакуль нашы гульцы займаюцца, я не ведаем чым, магчыма, гэта пачатак нечага нездаровага. Я даже не ведаю, якого мене уволі. Не трэба ведаць. Нарэшце, Трэба толькі адчуваць. нарэшце, Я такога пола, якой тебе патрэбен. Нарэшце, я так сама, у мяне няма геніталій, я просто шейпшифчу, што так, Мы створаны для адзін для аднаго. гэта вы абмяркуеце потым. Мы пераносімся да Нерыс, якая прыводзіць Арыну да дзвяры. Я з пытаннем гляджу на Нерыс. Крэсла і кажа: гэта кабінет галоўны. Тихенечко грукаю ў дзверы і чакаю на адказ. Прабач, тут не дуже ветлівы і нармалёвы ген. Я не расчуў. Не дуже ветлівы хто? Кантынгент. Контингент. Я неяк намагаюсь выявіць удзячнасць, нахіляю галаву і, каб падзякаваць, і грукаю дзверы. Моўчкі адчыняю дзверы і пытальным позіркам заходжу. Бачыш. Зараз пакажу, каго ты бачыш. Ты бачыш яе. Гэта цудоўная бялянка, якая глядзіць у люстэрка. На сябе. Перахоплівае дыханне ад незвычайнага відовішча. Тым не менш, я асцярожна неяк набліжаюся з нейкім неяк зноў ж такі выбачліва так і паказваю на шыю, намагаюся паказаць, што не магу размаўляць, просто гляджу на яе неяк з просьбай аб дапамозе. Яна абарачваецца на цябе. О, Боже! Нявіннае чыстае дзіця! Нарэшце! Яна так, ведаеш, падпрыгивае і, знаеш, так на цыпачках падбегае да цябе, бярэ за рукі і такая: ведаеш, які зараз час? Я няверліва гляджу пасля таго, як мяне абвясцілі нявінным дзіцём. Нейкая нават посмешка па твару прабягае, тым не больш трымаю за руку, паколькі мяне ўхапілі, і просто зноў гляджу з пытаннем. Правильно, зараз час дуэта. Спачатку я. Милое дзіця, чаму ты патрапіла ў гэты вонючы і жудасны лес? Тебе катавалі? Я гляджу на яе, ўсё яшчэ у думках у мяне прабягае. Ты што, блядь, здзекаваешся, ці што гэта такое? Я ж паказваю, што я не магу размаўляць. Ці чую я зараз свой голас? Спрабавала выкінуць нейкая злобная вядьмарка? Атруціць яблыкам? Просто выкінула за двор?
Я знову ж таки, я гляжу, не розуміючи, що відбувається, що я маю на увазі. Ти прям бачиш, як у її на очах починається, видиш, така вже ніяка сума, я починаю потиху, її посмішка підливається у сум. А я так хотіла погутаритися з неким, хто... Я ще раз показую на шию і намагаюся щось сказати. Даю знаки, що я не можу розмовляти. Я намагаюся щось сказати і нічого не отримується, напевно. Яна уздыхае і приносить тебе гэты нататник. Кого? Нататник. А, нататник. Угу. Да. З алоуком. Ну, старым. Я з вдячністю гляджу на нататник, розуміючи, що мені навіть і в голову-то не прийшло. Поспробувати щось написати. І ставлю питання, а чим ви кажете? Я, на жаль, не можу розмовляти. У мене зник голос літерально кілька хвилин тому. Я не веду ідея. Чи можете ви неяк допомогти? Магу, вядома. Але усё залежить від того, чого жадаєш ти. Я пишу, что я б хотела вернуться у свет, з якого я прийшла, бо мне тут стисленько это намагаюся утиснуть, как ты уже не мотновать твой папер, что кошмар доповел, что я не там, где была. Усе некалі мы хотели вернуться у той свет. На жаль, як бачиш, ми усі тут гнієм у спомінах, які нам не приналежать. Многі, хто не захотіли зустріти свій льос, або у горшому випадку скасували його, знайшли свій притулок тут. Тому усе залежить від того, чого чекає твоє серце. І від того, наколькі хутка ти поспієш завершить свій шлях. Я пишу, який шлях? Сядай. Мовчки сяда. Запрошаю тебе у великий судовный свет под названием Казани. Не я придумала, я не те познала, знайомий. Это свет, створений брудним прокльоном, який давним-давно опинився на наших реальних, откуда всі ми прийшли. Як ти могла зауважити? Я? Глінда. Я упевнена, ти ведаєш, хто це, правда? Я на тебе глядіть з надією. З нерозумінням гляжу на її. Глінда, як ти можеш не ведати? Це ж знаменитая дитячая казка. Ты что, казки не читали в детстве? Я гляжу на її, і у голові тільки ось проскокує казки, і починаю потрошечку складати у голові. То бок, вона спитувала у мене об тим, що я принцеса, там, хто питав, я забувся. І починаю потрошку складати, але улічуючи те, що татка був віддалений усе моє дитинство, казок я амаль що і не чула.
Хіба што ад дзяцей, з якімі проста гуляліся разам, пакуль расла. Карацей, працягвай слухаць. Табе дуже пашанцавала. Ты, відаць, толькі прыйшла сюды ў гэты свет. Моўчкі ківаю. Кожны з нас мае цяжар на душы. Свой асабісты. Акрамя гэтага, кожны з нас мае свой лёс. Твой казачны лёс. Тыя, хто выканалі яго, пазбаўляюцца ад праклёна. Тыя, хто не, становяцца ценню сябе. Працягваю складаць у галаве, я пішу пытанне, то бок, кожны ў гэтым свеце гэта персанаж казкі? І я намагаюся скласці штось у галаве, прыгадаць якія-небудзь казкі, якія чула ад іншых дзяцей. Намагаюся зразумець, а хто ж я? У галаву не прыходзіць, і ставлю пытанне, можа ты мне падкажаш, хто я, хто не можа размаўляць? На жаль, я не магу. Бо ты не павінна ведаць сваю казку. Я ведаю, гэта гучыць дуже дзіўна, але калі ты будзеш ведаць свой лёс, гэта разбурае магію. І, магчыма, разбурыць тваё жыццё. Крацей, гэта не вартае таго. Але, магчыма, я можу апавесці таму, каму ты давяраеш, і хто дапаможа цябе знайсці твой шлях. Або маецца яшчэ адзін варыянт. Даволі цікавы. Але для яго патрэбна пайсці ў маленькае падарожжа. З пытаннем скідываю брову. Якое падарожжа? Пішу ў нататнік. Справа ў тым, што у мяне быў так названы артефакт. Або, простымі словамі, у мяне былі чаравічкі. Цудоўныя белыя чаравічкі. Але я іх аддала адной дзяўчыне, каб яна пайшла у сваё падарожжа. Ты можаш заўважыць, як яна засумавала. Это так красоер. Так або інакш. Яна так і не вярнулася. Магчыма, гэта і добра. Яна ўсё ж такі і не павінна была вяртацца. Але нешта падказвае мне, што нешта пайшло не так. Бо я ўсё яшчэ тут. У нечаканым для сябе пачуцці падыходжу і кладу руку на плячо, неяк суцішаючы. Дзякуй. Яна знікла і... Я частка мяне ведае, што нешта здарылася нядобрае, але... На жаль, я не маю сілы, моцы, каб праверыць гэта сама. Таму... Я бачу, ты дзяўчына даволі прыткая. Моўчкі ківаю.
І пішу яшчэ ў нататнік. То бок, трэба знайсці чаравікі, а ці дапамогуць яны табе вярнуцца да тойго свету? Ці мы... Яны дапамогуць табе знайсці правільны шлях. Пры гэтым табе не патрэбна будзе ведаць сваю казку. Задумліва ківаю. Ну, пишу дзякуй. Ой, дзякуй. Пишу, а дзе пачаць пошукі? Можа, ёсць нейкія падказкі. Я... Бліжэй да месца, адкуль я адчуваем чаравікі, ёсць лагер. Здаецца, мясцовыя злодзеі даўно палююць за гэтую пачвараю. Таму, магчыма, вы знайдзеце там нешта цікавае. Зброю, броню. Магчыма, яшчэ нешта цікава. Табе гэта дапаможа. На словах злодзею... Ты пойдзеш туды? Якраз таки прыкідваю ў галаве, і ў галаву адразу... У галаве адразу выскаквае дрэва. Улічваюць, што і без таго я тут нікога не ведаю, но з дрэвам ужо нібы як паразмаўлялі. Зараз, у такім выпадку, я пішу, ці магу я пакіну сабе гэты нататнік? Я не магу размаўляць. Так, вядома, можаш. У меня осталось 10 хвилин. Так, і мы переключаемся на... Так. Да. Зацягнулася. Так, Арэнка выходзе з або не і бачыць нас, або яна ўсё яшчэ ў кабінеце? Ну, вось пытанне. Напэўна, выходжу ўжо? Падзякаваўшы. Ну, я тады дзякую і выходжу. І накіроўваюся да дрэва. Накіроўваецца да дрэва? І што ён бачыць? Так, мы з тобой з дрэвам, мы стаім. Я трымаю дрэва за галінку, ўсё яшчэ, спапіляючы позіркам. Чакаю твою рэакцыю, дрэва. Так, дрэва ж сказала, што... Сказала, а што яно будзе рабіць? Яго трымаюць за галінку. Яго трымаюць за галінку, не пускаюць. А ты матэрыяльны тады? Канешне. Вядома, я вельмі матэрыяльны чалавечак. Я не чалавек. А што пылае ў цябе, дарэчы, пытанне? Усё, барада ў мяне пылае. О, цудоўна! Цудоўна! Мне падабаецца гэты бок. Ну? Не, ну просто... Так ты не будешь нічога рабіць, я просто стаю і тебе трымаю? Не. Ты падпарадковаешься мне? Ты любіш, калі ставай? Так і выходзіць. Добре, тады я... Дрэва становіцца на калені. Я... Что ты робіш? Я выпускаю твою галінку і такі... Но наш контакт вачамі ўжо нічога не можа спыніць. Гляджу ў твои вочы. І што я бачу? Якого колеру твои вочы? Что на тебе ліса? Блакитного. Что ты заливаешь? Ты зеленый. Да, вочы блакитные. Вочы? Ой-ой. Окей. Так, я бачу блакитные вочы, ты бачиш у меня чорные вочы. А у управлінні червоних бровов. Ось, я гляджу на тебе. Твое зеленое лицо так пасуе моим зеленым листьям. Я гляджу выбирай.
і у мене успихують яны брови трошечки мацней, і я такі, блін, так, я вже у гэты момент выпусціў твою галінку. Правильно гучыць. Я правильно гучыць. І вось я раблю выгляд, што мне увогуле ўсё роўна, што адбылося. Я раблю недовольную морду, такой, ой, не хочу на тебе час гублять, ты пафетик, ты... Патетик. Працягвай гаворыць з дрэва і цягне свае рукі да яго таліі. Не спыняйся. Ролл, ты садюсь. Меня не так просто взять. Давай. Рол, ну добра, роль у нас сідюс. Не, увогуле вы павінны свою гэтымі мовамі юз, а не Што? юзаць кубікі Ну, адзін на аднаго прычым. Тое, ты садюс? я? Так. Я не намагаюся його садюсь. Не, ты садюс? А цябе же садюс? Так я поддаюся ці не? Не, я не поддаюся. Ён не дотягваецца до моей талии, я даю ему лапкой по яго галінцы, такий... Дай мне брудное древо. Я выворачиваюся и сталкиваюся плечима з червоноволосой нейкой дзяўчынай. И такой, excuse me, bro. Я у голове лаюся, мовчки все. Тое, твой персонаж Сундере, признавайся. Нічого не таких бралі. Глубь у цёмны куточак, каб усё просто пераварыць, што адбылося, што гэта ўвогуле было, чаму дрэва цягнула на мяне свае галінкі. Фу, Яно просто ніколі не гэтага не ўяўляла. Яго просто межы пашыраюцца. Трэба спачатку, усё новае спачатку адторгненне вызывае, но... А дзе паглядзець поўную выяву дрэва? Рэгістрацыі. Ну, Так, просто у я нас Вы про драўляное порно без смс и регистрации, да, вось гэта ўсё? Гэта вам. Мне просто паглядзець, з чым я маю справу, а то я не бачу там. Так, з чым ты маеш справу зараз? не? Зараз я дадзім вам, з чым ты маеш справу, во, і зараз. Зараз я покажем. З чым ты маеш справу, во. Зараз я вам усім адкрою. Боже. Гэта мужчына, у яго барада. Ну, гэта невядома, дарэчы. То бок, бачыш, няма ніякіх прызнакаў. Не за ўсё, то есть, а што ты бачыш, гэта тое, што ты бачыш. Ну, ёсць, ужо мы ведаем дзверка пасярэдзіне, якая адчыняецца. Да, ужо ёсць дзверка. Ну, ведаеш, калі вось табе здаць на дрэваапрацоўку і трошечки, ну так, падшкрабаць там, трошки там, трошки тут, то, в прынцыпе, ну, пакуль што у мяне занадта высокая самаацэнка. Я занадта ганарлівы, каб паддацца на тыя драўляныя чары, таму я у галаве ў сваёй перакрэсліваю нават магчымасць такога. Яшчэ не вечар. І у мяне на гэтым скончваецца час, таму можете мяне неяк... Ён уходзіць у куток думаць пра сваю арыентацыю далей. Так. Ён думаць пра сваю арыентацыю, да. То, як табе гра? Дзяліся ўражаннямі. Весела. Ну, трошки незразумела, калі чый ход, і вось. Можна ўжо ці нельга. Так, ну, гэта моя справа рунгаваць гэтыя рэчы. Я паспрабую... Звычайна я падчас гульняў таймер ставім. Тыпу, каб рунгаваць, каб прыйдзецца, да. За кошт таймера. Так. Але ж сёння ўвогуле такая гра, мы яшчэ наладжваліся доўга, вось усё, карацей. У наступны раз гэта будзе ўсё пахутчэй, пакласней. Все, тоді до побачення. Дякую всім за ігру. Дякую, великі. Дякую за гру. Доброї вам гульні. Алік, здоровки. Так. Гарно пограли.
встретила 2 людей. Так, я пропоную зробити маленький Перепинок? Я не Да, супраць, бо я хутка усікаюся. Гэта ўсё. Так, да. Давайте. І яшчэ можам з чатикам там позаемадзейнічаць. Ідзіце і пракекацца. Чат, мы не скончваем, просто працягнем у 3 гульцах 3 гульцамі, зараз замест той якраз Алекс даяднаўся. Мгм. Попрошу Ігор! Ігор! Я, дарэчы, схожу на латочак, я магу зачытаць чату гісторыю усім жадаючым, якую ўжо распісаў, я не ведаю. Ці ліха з'ем, ну... Так, ну я ўсё ж таки кава яшчэ падзавару. Я просто, Алекс, там такую гісторыю спісаў. Так, Калі што, я стрім выключылі, бо у мяне начало нешта тармазіць, вось гэта ўсё, і гэта мне перашкаджала. У мяне самога тармазіць, сістэму ледзь вывозіць, ну... Зразумела. Толстая твій аватар. Чатик, божухна, мне трэба спасылка, я просто замацаваў, але просто у мяне тут замацаванае, што ў мяне рэворцы адключаныя. Так, ну добра, тады перапыначак, я ставлю заглушку. Вернуся.
демон і древа спробували спочатку спокусити жанчину, Мгм. потім вони почали спокушати один одного, Ага, ого. і демон пішов думати про свою орієнтацію, а древо залишилося незадоволеним. Вітаю, я дерева, так. І Аринка у цей час спробувала йти по сюжету. По особистому. Ну я чув, що то майже дівчина. Якого вони вдвох. Так, я вернулся. Ага. Вернулася. Угу. Я, до речі, ну, я вибачаюсь за довгу історію. Я думав, гэта я один лох, не пакуль маюся з афармленнем, що не написав історію, нічого такого. Тому сьогодні засів і накатав ось гэтую простыню. Глядзі, на конт гісторыі Я пасля... Наадварот, класна, што ты напісаў, але сэнс у тым, гэта ведаеш, як з добрай гісторыяй, калі ты адкрываеш яе, ну, тыпу, ты не ўбачыш там, што апавядаецца поўная гісторыя галоўнага героя, а З жерла... і Так, пішеш. і гэта не павінна быць і тут. Тыпу, гэтая гісторыя не напісана для вас. Каб вы паціху там паміж дыалогамі, паміж аднім з адным. Просто, напрыклад, я нейкія сюжэтныя штукі вам упісывалі падчас сюжэта, каб это раскрывалася паступова. Ну, добра, насамрэч. Так, і тым больш чытанне ўсіх гэтай гісторыі, яно, прабач, мяне заняла дуже шмат часу, якое можна было на ролплеі. Можа, ролплеіць сюды прыйшлі, а не чытаць тэксты вялікія. Ну, я просто для чату ўжо пасля нашай сесіі ўжо зачытаю. Добра. Ой, яны будуць ведаць, а мы гэта... Што? Што паганы? Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Зайняв багато часу. Ну, там бы я... По жопці. Ну, я тут, конечно, тое, што вось уключыў гэты асаблівы момант, но таксама час паджэрла. Скінуць гэты тэкст, каб я яго таксама ведалі, каб я маглі... Так. Бо я-то яго не ведаем, як ДМ. Типу, ад слова зусім. Ну, я сёння ўначы яго толькі напісаў, пад ранак толькі скончыў. Так, а яно ўцісніць? Не пачулі, так. Так, у ТГ. Давай. Пожухна. О, what the fuck! Ты написал целую... Капец! Блин, ну я можу тебе урадить, ты, видать, самый дуже адказны гулец у моім житті, що ти настільки... Може, коточку треба книги писати? Магчыма, да. Не, ну троху калісь у школьныя гады я там троху намагаўся, а потым... Потім коточок став коточком і став ленивим, да? Ну так, паступова дайшло да гэтага. Я, дарэчы, паглядзеў, сцэна ў выніку атрымалася няблага вось так. Я проста прыбраў чат, і замест чату там гульнявое поле, якраз такі. Я, напэўна, не буду ўжо другую сцэну рабіць. То бок гэтай можна абысціся. Так, я тут, калі што, я готова. Так, Сереж, дарукі. Ну, все стрымно. Якая разница? Мне падаецца, я пачыніла свае лагі на паглядзім. Я вырашылі забіць на стрым, бо я як ДМ, у мяне павінна ўсё не лагаць. А у мяне кот лагал падчас свайго маналога, я такі... Маналог, да яшчэ і лагаючы!
А, так 86, у такое сражение было. Я таких это типуха. Так, чатик, тримайте, будь ласка, все ж таки Дитячого аватару. наших поважаних ДМів і кутки підвалуйтеся, хто не підваловлений. І так само пані Біляш. Ось, хто б мені ще з послушки закинув, я боюся у браузер заходити, бо у мене зараз слізь дихає все. Ось так, ніби некалькі акенцаў браузеру, некалькі аплікацый, а ўсё ледзь дыхае. Так, будь посылочка на якуткі. Ну что, готовы, не готовы, або ўсё яшчэ адпачываем? Готово, але кот там щось віщає, напевно, в чаті, бо виключив мікрофона. Ну магчыма, ён там гудар за аудыторыю. Усё, я сказаў, каб падтрымалі фоловам. Мяне? Так. Будем спадзявацца, што... Дык вось, гэта... А що там у чаті? Я просто не бачу, мені цікава реакції, наколькі все кепська. Да ўсё добра, народ зацікаўлены. Там есть только Нормально. реакции на то, як мой стрим кепска лагае, і я... Реакція стрімлакай! Так. Эш, Разумеешь? No. а як твой нік пишется? ASCH? ASTH. Ага, о, дякую. Так, і вось пані Біляш падтрымайце, будь ласка, фоловом. Так, я могу что-то написать в чатику, коли что? Ну, або так. А не івент. Прибачте за лаги. Атрымліваецца, вось, нават каб ДНД стрыміць, нібы браузеры патрэбны моцны кампутер. Вось так выяўляецца. Так, я нас у себя уключаю, так? Не, на Фоксі. стрим? А то зараз... Мы працягваем. Фоксі, не надійся. Цару нікому Іванович. Ігор! Це Ігор! А не Ігор. Ігор. Ігор, у тебе ж написано, до речі. Ну, а произноситься Ігор. Ага. Ігор. Так, володарю, Ігор. Читаю зорка. Мы тут сидим. Йоу, тут ісякай. Ісякай. Все. Чого я злодей? Ну, мені так скинули. Зараз, а який клас? Я виправлю. В мене клас ще той, як його зараз скажу. У меня вылетел ОБС. Капець. Я пройди світ. Вылетел Ну, гэта полностью. Ладно. одно і то ж. Ну так. Ну пройди світ, це не злодій. Це я не злий. Напевно. Напевно. Ну, по-білоруську такого слова, подається, немає. Якось. Там гэта зло. Шахрай. Шахрай. Шахрай гэта... Не, гэта типу... Шахрай гэта шахраі. Гэта злодій. Шахрай гэта той, хто займаецца шахрайством. А ти... А не, йо, пройди свет, просто яно надто великое будзе. Мне не утиснется. Будешь знать. Або шахраем. Так вы ободу, у вас один класс. А, ну так тем больше. Я просто подумал, некий особый. Нет. У вас один из котов класс. Еще. Він кіт. Йому можна. Не кот, а котине.
За його оченята пробачить йому все. Зараз ён жанчына, таму а ніякіх гэтых... Так тим більше за його очі пробачить йому все. У чатик пишеться Рожа, а якщо колись ще будете збиратись на таку активність, з радістю приєднаюсь. Ну, звісно, якщо запросите. Є. Паті з 10 людей? ГМ просто десь там на лампі вішається. А я повішусь робити нове оформлення. Ні-ні-ні, ГМу там складніше буде. Ну, Я тиждень готове оформлення робив. Ну так, да йому є ще горш значно. Мой стрім повернувся. найс. Я б хотів Лоті, щоб з нами був. Ну, блін, можна подумать, калі тое будзе сходзіць раней, можна і некага, каб потым долучаўся. Ну, Локі ось треба по графіку шмат часу визволити. Та Ну, вон тут. тусить він в чатику. Сидить. Ну, ж таки, можна на камео запросить, ось так, типу. Камео, ребз. А можна тлумачення до неедукованих каточків? Что? Камео. Хто ви ти знаєш? Гэта, типу, це- ну, отсылка. А, Чоловік, якого... Гость, якого запросить. Все, дякую. Запрошення. Так, а На деякий Ну, час, не на постійно. А-ля камео вядомага актора, якой там не ведаю. Напрыклад, калі гэта якое-небудзь экшн кіно, камео Джекі Чана, то бок ён там дзесьці, ведаеце, тусуюць, і так просто так камера на яго, і ён такой, ой, якой круты там галоўны герой, ну такой просто такой. То бок гэта камео, то бок у Марвеле гэта камео, гэтага. Марвел може не приводить. До прикладу, я супергеройська позбігаю. Сцена Лі я маю на увазі. То бок калі ён быў жыв, яны ў каждым кіно рабілі яго камео. То бок просто адну сцэнку, дзе ён там або хтось дае. А Стэн Лі помер, я нават не ведаў. Да, Так, Давно ўжо. у 20-м, по-моему. Алекс, я ж тебе у ДНД забивать буду, я на тебе треба. Ось гэта правда. Подивимося. Я фото відкрию на тебе. Слухайте, давайте осторожно, тут ось гэта, яшчэ двое забіць аднаго хацелі, а пачалі практычна не гібацца тут. Таму гэта, хлопцы, я ведаем ваш стэнж. Таму давайте гэта. Ну давай так. Ти просто не буваєш в нас на гусях, і Локі повинен повернути. Ні, куточки були один раз. Але треба частей. По суботах, коли що. Так. Я б з радостью, я что, виновата, что праца по субботам бывает, что меня ставят Ну, грай. гандлявать. І за голову Локі є ціна. Ну так, мне треба буде відпрацьовувати в цю суботу. Воу-воу-воу. Ось так виявляється. Мы ходим по краю ходим. Не, что у нас прям, я не ведаю, не ДНД пати, а никакое Queer Awakening. Эша, як там запустилося ти? Это просто сапраўдная так. лекция. У мяне ўжо ляснуўся яшчэ адзін раз стрым, павярнуўся. Ну, я періодично включаю, бо я бачу, що там відлітає чат. Так, я думаю, што калі мы сапраўды хочам, каб была добрая запіс, то, мабыць, напрыклад, хтось бы адзін, напрыклад, Алекс, якой не стрыме. Алекс стрыміш? Ну, ні. Я на YouTube пристримлю, яно уже пишется. Яно уже пишется. Вот ведаеце, мне здаецца, што лепш такія штукі. Ну, справды, магчыма гэта рабіць пад запіс просто без стрыма, бо ну, у цябе ж Григель, ты кажаш, што у цябе тармазіць, що жопа. Не, ну не тормозить. Ну просто я бачу, что яно ну такое трошку Ну, так, навантажене. І типу, ну, неяк. Запіс буде яшчэ горш, тым больш у мяне месца дакладна не хопіць. Ну, вось, таму я салоды няма ад гэтага,
просто ось грузить. І гуляма чима грузить. Ні, І, так на чат, на стриму ж на усё добре, откажите. І чат Я На моїй. Мы збегли на твой. Ну, мяне ўсё норм, таму я адразу просто на Нас- YouTube стрымлю і там будзе выкладацца. наче нарма. Ну, в нас зато завжди буде вогонь в хаті. Завжди зможемо щось собі Так. приготувати. У нас завжди буде... Так, у нас є демон вогняний. Да, Та, може, класно, ще трохи і Елі йому зосталося? ще підпалити. Я ножом підпалив. Я чув, Ой. я то чув, коли їхав в машині. Я сподіваюсь, ти один їхав у машині. Нет, я на громкую совесть поставил, и там, где древо такое... Пробачте. Ужилась у роли просто, 100%. Просто... Не, мне просто... Ну ладно, то у меня древо зачини... Ой, древы. У Марах будуть сьогодні дерева. Во усіх. Просто знайомі поляки не можуть зрозуміти, як то я розмовляю російською, українською і спокійно розумію білоруською, ще й польську знаю. Як то може бути? Тому тут таке. Може мне подлучить и свой стрим? Как до меня хоть... Ну, гляди, я гэты оверлей больш не буду ўключаць граць, ён вельмі прыгожы, ён вельмі... Але я... Що, АБС Ninja так навантажує? А може мне просто включить своє обличчя, або... Я просто включу свой чортовий гетий стол. Ну, як ведаеце, я не думаў, што ABS Ninja так будзе навантажваць, бо гэта ж просто крыніца браузеру, там у сутнасці відэа просто транслюецца. Вот Дзіўна. Гудкоў таксама, мне падаецца, заметна. Магчыма простое, что... А може простое, что ты рестрим? Може Не, якраз дык- рестрим там і глючить? Ну, тады гэта ўжо хутчэй інтэрнэт-канал, я не ведаю. Канал так, бо ми сидимо на безплатному VPN, у котрого не дуже супер пропускний канал. Ну, я на твоїм VPN зараз. Да, але ти підключаєшся на VPN Радміна, щоб попасти до До мене. дема, да, на сторінку. Не, ну, просто Радмін же ж, ён гэта самае, асобна ідзе, а Ninja асобна. Хіба што не накладаецца один VPN на другі, але у мяне в такім выпадку бітрейт быў бы ніжэй за 0. Ну, я тобі скажу так, в тебе з Радміном зв'язок дуже поганий. Ну, гэта я ведаю, у цябе таксама быў жоўценькі. Ну, в тебе одна полосочка тільки. Добре, що не дві. Я забыўся гэты стабільны туннель уключыць, чамусьці яго трэба кожны раз асобна ўключаць, гэта стабільны туннель. Я не разумею, можа неяк можна аўтаматычна зрабіць, каб ён уключаўся адразу на стабільным? Я гэта В знала. налаштуваннях може. Ну глядзі, там Options, Protocol, Enable Lightweight Turbo. Вось гэта я маю на увазе. Стабільнасць выйшла з чату. Як так у стабільнай краіне? Тое выйшла і ўсё. Та і ўсё мы... Ну шо, Дарэчы, працягваем? смешна, што яна піша, што вось усё, што мы кідалі, гэта было год таму. Шо? У чаціку кубікаў. Ну, Там памятка. що це... А. Year later. Добре, А, давайте. так. Давайте починати, може. Ну так. Давайте потроху. Ну я так розумію, зараз Алекс? Ти мені музику. Я? Зараз. Так.
Ну что ж, оповяди трохи, поперш. Что тебе, дорогий мой, занесло поперш у лес, по-другое у клуб для боек? Ну, мені, як вченому, дуже було цікаво, хто тут живе, кого треба побачити, що є тут за раси, які нові мінерали, матеріали я можу знайти. І то побачити, які створіння є і що вони вміють. І краще це коли вони деруться і показують свої найкращі вміння. Логічно. Свої Логічно. галіни. Увесь гэты час ты назіраў за пламянянай барацьбой дрэва і піплінга за чырвоную жанчыну, а потым рэзка змяненне іх Накірунка. накірунка так на адзін. Таксама ты заўважыў маладую жанчыну, якая рэзка, якая зусім адразнялася ад усіх іншых. Яна рэальна не разумела, што яна тут увогуле, і казала нешта пра дзеўства. Я підходжу до цієї компанії, котра творила діч таку. Підходжу до тієї самої дівчини і на ельфійському до неї звертаюся. Що тут відбувалося? Що ти дізналася у тієї чарівниці? Я достаю свой нотатник и пишу. Мясцовая чародейка, чараўніца, распавяла, что мы знаходзімся у казачным свеце. І зараз яна патрабуе дапамогі, каб вярнуць ейныя чарвякі і тым самым цераз тое самае знайсці шлях да нашага свету, бо мы не ў нашым свеце. Показываем ему нотатник. Окей, я читаю, що вона написала, і записую до свого сувою її всі написи. Що вона попрохала зробити? Я продовжую розмовляти на ельфійській, щоб мене дерево, я не знаю, дерево знає ельфійську чи ні? Дерево все ще на коленях. Яна ўсё яшчэ у надзеі. Добре, поки там я розмовляю з ельфійкою, дерево там стоїть на колінах, я достаю свій невеличкий ножичок для... Зараз я подивлюся секундку в мене, як він там називається, канцелярний ніж свій, і потроху там здираю кору дерева, щоб вивчити. Так, щоб він не помітив. Так, а ти кидаєш скритність? Просто зауважають і не зауважаємо. Так, на що мені кинути рол? Ці зауважаєте ви його? Ну так, ти казав, що ти саме скритно що робиш, Алекс. Або... Ага. Просто зауважаю, не зауважаю, ці тут пасіўнае будзе працаваць. Тады лепш просто кідае Алекс гэтую скрытнасць. Так, який мені кубик? Що ти хочеш зарабіць з дапамогу? Хочу трохи здерти кожи чи то дерева, щоб зрозуміти, як то живе дерево
тут ходить, як воно розмовляє, як воно шевелиться, як то дерево може якось взаємодіяти з цим Я світом. кое-что подумала. То я ж унесла мою галинку. То я на яе як у інвентарі. Так, Чому ні? як кидати кубики, який кубик Гляди, кидати? ти можеш непомітність, а дерево може важність. І у Ага, кого більш, той і зрозумів, а кубик переможе. D10, D12, D20, D100? Просто А ты на персонажа перейди, там, где акторы. Просто лист персонажа і непомітність. А у меня Ну, уважность, так? Так. Ну, я так само кину. Бо все ж таки ми розмовляли, ну, якби тут те Окей. саме все. Окей. Один. Бульо. Ти дуже не зауважаюче дерево. Так, зараз непомітність. Де тут знайду? Зараз А нет, два, акробатика. мне ж +1 еще. Виживання. Ні, воно автоматично все робить. Успокойтесь. Да нет, это кубик непомітність. был 1, а автоматично мне 6 ну так, додало, так. и 2 я убачила. Так, скритність. Два скритий готелі, кубик. чим один. Звичайний. Добре. Що мені не кинулося, я не бачу. Мені, напевно, треба перезайти сюди. Ей, дерево докладно помітило. Я уявляю, что он подходит, берет нож такой, Так ви розумієте, голову Озорина? мне такой У хер. Алекса просто критичний провал. Типу, А, одинка Всё, була. Я просто не бачу да, нічого. опишіться, як це відбувається. Ні? Ну, я питаюсь то зробити непомітно, але відрубаю частку якоїсь торчащої гілочки з дерева і такий ой, вибач, я не хотів, мені треба було трошечки, я не винен, так вийшло, я підскользнувся, то все Ельфійка повинна, Ельфійка, я тут не при чому. І переговорю то на всіх язиках, які я знаю, тобто на тіфлінському, звичайному, драконічному, ельфійському і хафлінському, бо я не знаю, на якому розмовляє дерево. Я просто только зараз подумала, что коли ж я прикметила, я, мабуть, могла бы заролить, каб я увернулася. Вось. Ну, уже поздно, так? Ну що так, так. Ну ти зауважила. Цалкам гэта ўжо добра, можаш рэагаваць на вось гэта вось шаленства. І я ту веточку ховаю собі до сумки. Не, відрізав? почекай. А я вже відрізав. Не, ты отрезал, но она ж упала, а я же за ёй кинулася. Вось. За галіночкой своей. Каштовной. Що Вось. тут Галиночка? Ну, ты же її отрезав. Я випадково якусь веточку торчащу з тебе. Ну, так гэта Галіна. Це Галінка. Так. Ну, Розуміє ён білоруською, так, він розуміє. ну я ще вчуся. Ну, от більшість я, розумію. я ринулась за ёй, і я, як я розумію, ми одночасово ринулися за ёй. Будемо Ну, робити? тоді. Давай заролимо на спритність. Це акробатика? Да, спритність акробатика. Чотири. 5. А у меня Да ви про майстри. 2. У меня +2, почекайте, побіг. То чекай, одразу тобі кубик вищитує з твоїм плюсом. Ні, погляди на чат. У меня у чаті 6 стоїть. А кубик показав 4. Так не чесно. Все. Ну я кажу, будь ласочка, дай мені потрібно, я хочу знати, я хочу дізнатися, я хочу ту. Я пихаю Галинку кудись собі у дупло.
I am sorry. Тоді я вмиваю руки. Потім якось відріжу. Радуйся, що я не у твоїй дипломі. Ну, можливо, то й було непогано. Хто знає. О, мой чоловік. Ми люди науки такі, У вас ми є- готові до експериментів. У вас є досвід у гэтай галіне, так? А то. Галіна гэта ўжо не галінка, гэта ўжо сфера. Вось. Калі што. Я гляджу на ўсю гэтую размову і неяк намагаюся прыцягнуць да сабе ўвагу. Пишу: господарство, давайте вось все ж таки не будем прыходзіць да нейкіх взаимопашкоджанняў, бо тут ужо штось адбывалася падобнае. Давайте думаць аб бягучых абставінах. Це дуже цікаво, я ніколи не бачив таку форму життя. Мені б хотілося її вивчити. І, до речі, якісь в тебе уші странні. А можна подивитися поближче? Я ўжо пакольку прыкметіла раней яго намеры, то бок што гэта было, ну ўсё ж таки наўмысна, улічваючы тое, што глядзела уважліва, і неяк мне не падабаецца ягоныя паводзіны, я адыходжу ўсё ж таки трошачку бліжэй да дрэва. Сочачы за ім, я паказваю папярэднюю нататку наконт чарадзейкі дрэву, спадзяючыся, што дрэва ўмее чытаць. Дрэва Я є Грут. так на інтэлект. Або не. Давайте. Так, а що чародійка захотіла? Що вона тобі сказала, що їй потрібно? Яка допомога? Питання, на плані вміє, так? Не умее? То бок ты кажаш, што не умееш чытаць у голас. Не, я про цябе гавару, што чаму тебе трэба дапамога, ты што, не умееш? Так, я дапісваю, што чарадзейка ўзгадвала злодзейскі табар, і не гледзець, і хутчэй за ўсё адной тут рады не дасе. І дадаю, што зноў ж таки падкрэсліваю, падаецца, што пісаў аб гэтым, аб тым, што заданне чарадзейкі зможа ўсё ж таки неяк вярнуць нас у папярэдні свет, або прывесці на гэты шлях. Цікаво. Вивести. А в чий світ? Твій, мій, світ дерева, де там тобі дерева. В який світ? Вона не уточнила? Я са здзіўленнем прыглядаюся зноў ж такі і да дрэва, і да гэтага таямнічага мужчыны, які вось падышоў, і намагаюся прыкінуць у галаве, а можа і сапраўды яны, можа, перасячэнне нейкіх іншых светаў. Я нічога не адказваю. Пішу, падумаўшы яшчэ троху, пішу не ведаю. А ми то до Гема. А ми розуміємо дерево? Воно щось, на якій... Раней розумілі. Яно ведає common language. Ага, окей, добре. Тобто дерево не розуміло, що я казав ельфійці на ельфійському? Ні. А древо не пам'ятає. Древо не ведає ельфійською. Не ведає, так. Окей. Я просто уявляю зараз лице дерева, такий, що вони там хотіли?
Древо увесь гэты час стаяла на каленях. Яно думала пра высокія каштоўнасці. Про высокага аку. Я думала пра сваю арыентацыю, так. Окей. Добре, ми щось не з того почали, вибач, Древо. А як тебе звати? А хто питає? Може, питає Ігор. Не ведаю таких. Ну, Ігор то я. Ігор то вчений. Ігор то конструктор. Ігор завжди допомагає іншим. Бо Ігор для того навчався. Ну допомоги мені, Ігор, і пайсці знайти майго дэмана, який ад мяне збег. А калі не атрымаецца, то і не патрэбен ты нам. А ти Ігору даш частку себе? Ігора треба. Розмовляй! Дерево тупе? З деревом потрібно так розмовляти. Дерево не знає інших мов. Дрэву дзіўна, калі хтосьці заўсёды робіць вось так, вось калі ён размаўляе. Нават не на эльфійскай, а на каман. Мове. Камон. Я не навмисна. І та ульна Зробиш, мова. коли дерево не людина і не вміє мислити як люди, не бачить цього світу і не знає багатьох знань. То ведаць, што гаворыць, калі Ігор не ўмее размаўляць, а ніяк, акрамя вось так вось. Хаця ён такі... Ігор завжди розмовляє так з тими, хто достатньо тупий. Ігор може тебе навчити, Ігор може тобі допомогти вивчити інші мови і розповісти про цей світ. І про Зараз життя. Галінка прилетіць кудись у Ігора, куди йому не сподобається. І гэта не будзе та маленька, якую... Ти погрожуєш Ігору. Я знову стою поміж імі і виставляю руки по типу некий брейк. Що ви там знову почитаєте? До ельфійки звертаються на ельфійському. Це тупе дерево. Не розумію, Так, що... треба робити рол на мову. Ти не розумієш, не мальтісь. Дивіться, я знаю ельфійську, драконячу, тіфлінську. Я У багато меня есть знаю. мудрость +1. Ну не ведаешь ты эльфийскую, ты что? Ты можешь поспробовать... У меня есть догадливость 13 +3. Можешь попробовать по сенсу догадаться. Во, по сенсу, догадливость. Вось. Роблю. Не дотягиваешь ты, как зразуметь. Не-не, 8 +3, 11. Нет, не дотягиваешь, ты не ведаешь эльфийскую, як ты можешь догадаться? Это высокие потребы. Так, не, я ж по яго тону могу зразумець, што ён меня абразіў. Мы же можем там зразумець... По тону там можешь, сказать. что ён тебе образил, але ты не разумеешь. Ты по тону можешь. Вот, таких это на то и было. Не на мову, а на здогадливость по тону. 11. М? Мгм. Хутенько пишу, може все ж таки... Я ж тобі говорив. не будемо... ельфійки. А, добре. Крит, ты можешь ему на Великошановна пані ельфійко, Крит, ти можеш йому на А, як вас, сніданочок побулить його. як вас називати? Пишу Аринка. Арина. Арина. Пані Арино, а ви можете домовлятися з цим древом? Бо я з цим тупим... Я починаю ворчать на сильванском.
Якой тупо добім, вось не хапае яму штось ставіць. Зусім уже з сваёй палкай тут, вось вось на яго і на яе хай сядзе, вы працягнуць. До речі, ніхто з нас не розуміє сільванську, окрім мене. І я працягваю так. Натягуєш мені гілочку? Гляжу на древо, на некие гуки. Так. Прислуховують до неких гуків. Забираю гілочку і кажу, домовляйся з тим древом, я допоможу тобі, Ельфіка, що тобі треба зробити. Та я на ній Мені відео. цікаво буде. Так, трошечку доходжу ось сюди, каб мене побачили. Ну, каб одразу писати і показувати обидвом. І пишу, що ну, тут можна, пишу, що можна паспрабаваць все ж таки звернуцца яшчэ раз да гэтай чарадзейкі. Не, так. Зараз я выбачаюсь. Пишу, что тое, што распавяла мне чарадзейка, што кожны з вас, кожны у гэтым свеце гэта персонаж казкі. Чарадзейка можа распавясці больш. Прапаную, мажліва, наведацца да яе усім ужо разам. Можемо сходити, я тільки за дізнатися відомості про цей світ. Але нам треба, щоб дерево йшло з нами, воно ж... Тільки може розозлити чародійку. Або кохання. Я неяк суворо гляджу на Ігора. Чекай, адрэкамендаваўся ж Ігор? Ну да. Ага. Ось. На Ігора і у думках все ж таки трымаю. Ну, якби дрэва нічога мне крыўднага не зрабіла, толькі пацярпела ад усіх. Какого толькі можна. Ну, пишу, что можно доверять древу. Древо доброе. Ну, повірю тобі, як одній з вищих рас. Я тут вища раса. До речі, цікаво, а якої вишині дерева? Вышэй за ўсіх, 10 за 2 метры. Ну, то бок столі не закранае. Ну, яна за галінак зверху такое. Бачыце, што яны там уверх ідуць. Вось. А так, плюс-мінус, ну, то бок галінкі гэтую, калі там уже падсвечнік зверху, ну, На жрандолі то бок ти виходиш. Угу. Так. Ну добре, ну. Я ще раз озираюся на інших і ну, потрошечку знову вертаюся до тих дверей і гляжу, ці пойдуть за мною, чи ні. Ну, я йду за Ельфійкою. Я бачу свого демона. Вось. Які, ведаеце, як ведаеце мем з гэтым песком, мужик на песке. Так. Веду демон зараз. Я не веду. Вось спыняюсь поблизі. О, ты не ведаеш? Блин, мне потрібно. Все, я зрозумів, який там пісок те саме скрозь пальці пропускає. Ага. То бок, калі б яго тут не было, я, мабыць, таксама пайшла, таму што мне цікава. Но ён тут, і ён мяне спыняе. Вось. Ну, я тихенечко грукаю двери и показываю Игору, каб заходил, коли покличе чародейка. То бок трошечку отступаю у бок. Я киваю головою і чекаю, поки покличе чародійка. Ви грукаєте до двері?
Так? Ну я погрукав вже його, так. Заходьте. Заходь, що я бачу в кабінеті? Зараз. Пум-пум-пум. Зараз просто висвітліться. Я стою у прийомі, а чародійка звертає на мені увагу, запрошає чи не запрошає. Коли ні, я просто вернуся до дерева. О, нет, я на тебе бачу. Не бачу. М-м. Угу. Добре, тоді вертаюся до дерева. Ось, ти, дорогі, бачиш перед собою ось гэтую жанчыну. Ага. А в кімнаті що? У кімнаті яна сидить. Ти бачиш, що яна. Ти можеш убачити, що яна трошечки, ведаєш, быццам витирає нешта під вачима. На столі ти бачиш свечку, а так само бачиш люстерка. Люстерка, ведаєш, на такої на ручці. Так. Поруч Люстерка також на розпис українське. Окей. А вся інша кімната в темряві? Так. Доброго дня, вельмишановна пані. Як то я можу до вас звертатися? Мене кличуть Глінда. Дуже приємно, мене звуть Ігор. Мені тут одна знайома сказала, що ви можете розповісти, що тут коїться в цьому світі. Що вам потрібна деяка допомога? Так, мені потрібна допомога. Откуль ви самі? Я сам. Я не певний, що я можу згадати назву свого світу, але я вчений і хотів би дізнатися більше про цей світ і про все, що тут коїться, все, що є. Може, знайду щось нове, може, вигадаю щось нове. Дивно. Звичайно, ми всі пам'ятаємо, откуда прийшли. Час Я от часу вы не прочинаетесь из... что вы не помните некоторые речі. Інколи таке буває, але ж не все запам'ятаєш, все, що з тобою проходить. Я веду нотатки свої. Ти бачиш, як вона ухмиляється. Як вона що? Ціка ухмиляється. Ага. Цікаве вирішення. Калі. Калі ви допоможете мені знайти чаровіч, я можу пропонувати вам більш цікавий спосіб заховувати пам'ять. Угу. Цікаво. А що за черевички, де їх знайти? Здається, я вже повірю дівчині, яка не може витарити. Спитайте у яє, можете їй допомогти, бо без яє, на жаль, ні. Я, звичайно, допоможу їй, але може я з вашої розповіді почерпну трохи більше знань, так як я вчений і звертаю на всякі деталі більше уваги, ніж інші. І певен, що буде краще, щоб я почув всю вашу розповідь саме від вас, а не від іншої людини, яка може
не пропустити якісь важливі зачіпки до завдання, до вашого прохання. І так файно чути ваш прекрасний голос. Я б хотів почути то від вас, пані. Добрий аргумент. Гэты чаравічкі, яны чароўны. Гучыць лагічна, але... І... Не тое, каб яны мае, але... Я іх аддала адной дзяўчыне, каб яна знайшла свой шлях. Мне прыйшлося гэта зрабіць, як бы мне не хацелася яе адпускаць. І... яна не вярнулася. Можете мені сказати ім'я тієї дівчини і трохи описати її, щоб можна було зрозуміти, що ми знайшли її. Яе звалі Емма. Але тут яе клікалі Дораць. Зараз як до Гема звертаюся, а де можна тут нотатки вести? Нотатки я можем табе зрабіць пум журнал. Я ось зараз почав записувати, бо я тоді у той момент трошечку пришляпив з-за того, що я хвалювався об тим, що занадто шмат часу займає ось гэтая пісаніна, яку я сам же ж почав. Так, зараз І я трошечку роблю прошляпив, тому я вибачаюся, що те саме активував знову там розмову Водзіни. Все, у тебе є журнал, там укладочка право, журнал, і там Ага, нотатник Ігора. Ага. Григель, тобі так само можемо зробити Нотатник? потрібно. А я, Так. я звикся до віндовського Собі. нотатника, у мене тут... Добре, Так, я добре. ще пишу. Так, стати на окей, добре, то я потім запишу, щоб не затягувати. Так, її звати Емма, а тут називали. Дораті. Вельми шановна пані, може ви мені ще підкажете, якої вона раси була, чи вона була людиною, чи мудрою великородною ельфійкою, чи може демоном, чи може якоїсь раси, котру я не знаю, а може драконітом? Яна була дівчинкою. Звичайний, чоловічий. А скільки їй було хоча б рочків на вигляд? Їй було... Пробачте. Я не могу. И она поднимается, и просто ты можешь почуть, як яна починає усхліпувати. І хутко вибігає. Я йду за нею. Почекайте, пані, не плачте, не плачте. Я хочу допомогти вам. Це потрібно, щоб краще це то зробити. Гэта інформація буде додаткова. Окей, я
по-батьківськи обнімаю чарівницю і кажу, заспокойтесь, більше я не буду вас тривожити. Як то? Шокетку. Добре. Так сказати, злодіїв був згаданий, тільки все. Я більше не буду вас тривожити і зводити з розуму. Я бачу, ви сумуєте за тою дівчиною. Підкажіть, куди нам йти краще, щоб її швидше знайти і повернути до вас? Початку дослідуйте лагер. А лагер який? В яку сторону нам піти, пані? Ён знаходиться трохи за горизонтом. Ідіть, засиротьтесь на ім, і ви прийдете. Я недалеко отведь. Дякую, пані, і вибачте, що я вас змусив плакати. Я постараюся так зробити, щоб ви посміхнулися наступного разу, коли ми повернемося. Надеемся, вы придете не с кепскими новинами. Я впевнений, що ми прийдемо з добрими новинами. На жаль, сюди з такими новинами ніколи не приходять. Пробачте, мені реально потрібно йти. Бувайте, вельми шановна пані. Буду дуже чекати зустрічі з вами. Яна мовчки сиходить. І ви можете почути гучні кліп за дзвін. Повтори, будь ласка, ще раз, бо ти пропадала, з'їло слово. Ви можете почути більш гучний і мацний ускліп двер'ю. Гучний емоційний скрик за двер'ю. То бок, якби це хтось на її напав, або сюрприз. Більш як рьов. Ну, тоді ми біжимо поглядіти, що там відбувається. Ну, рьов, як, ведаеце, калі чалавек плача, і ён яшчэ... Реве. Так. Ну, в нас зараз одне. Якщо ми хочемо допомогти цій милій дамі, то треба йти шукати той лагерь, і треба на ньому зосередитися, і тоді ми до нього прийдемо. А навіщо мені це робити? Звертаюся до Ельфійки на ельфійському. Поясни тому тупому дереву, нащо йому то робити. Треба ролить знову на чек інтонації його. Я з нейким укором все ж таки гляджу на злодія, думаю, чому ж знову такое? Але нотатник пишу, що жанчына патрабуе дапамогі, хіба пакінем яе ў бядзе. Па інтонацыі ты зноў разумееш, што ён нешта кажа або. Древо обурається на Ігора і каже, що яно нікуди не пойде з ним. Так. Падтрымліваецца... Ну, я...
Знайшли медіатора. Твій питомець, домовляйся з ним. Тільки познайомилися. У некий момент до дерева, слухаючи усю вашу перепалку, підходить красна дівчина. Крия. Господиня Глінда дала мне дом. Притулок, можна сказати. Дякуючи їй, я можу дозволити собі жити у теплому місці, робити те, що мені подобається. І я була б вдячна, коли б ти допомог їй? Коли хочеш, я її. Что? Одно жадання. А виконаєш одне жадання. Так. Я виконую любе твоє жадання. Тільки у межах розумного. Подокладні. У межах розумного. І не переходячи мої межі. Мне патрэбен адзін з тваіх рагоў, і каб ты паклала яго ў мяне. Добре. Але тільки після допомоги господи. Які у меня ёсць гаранты, што ты выканаеш дамову? Ти бачиш, як яна достає нож, реже собі долонь і протягує її тобі. Пакт на крові. Дамова. Я рэжу сваю галіну, дзе ёсць смала, і пажымаю. У нейкі момант яна ведаеш, калі яна трымае твою руку, яна ціха набліжаецца і ціха шэпча. Дзякуй. Я хочу прокинути на внімательність, щоб зрозуміти, щось капнуло, коли вони потиснули руку чи ні. На землю. Добре. То розслідування мені кидати? Уважність. Я не бачу. А, є, бачу. В Так. самому кінці. Ага. О. 17. Ти не просто уважаєш, ведаєш. Ти быццам у слоумо бачиш кожную крапельку. Ну, гэта сумесь крыві і... Ну так. Так, гэта сумесь двух кроў. Розумію. Окей, добре. Ну, добре, ти побачив. Я прямо от буду під ними підбирати ту кров. Я хочу почекати, коли вони розімкнуть руки, і ми почнемо йти. Я присяду і на папер зберу те, що капнуло. Треба робити рол на уважливість. Ігор, некалі не патрэбна казаць, што ты збіраешся зрабіць. Ну, Ладно. мені на спритність. Так. 9. Я зауважила, Уважність. що ён зауважив, або ні. Ти можеш зауважити, що ён некі падазрона глядзіць у вашу. А може тут сустрічні перевірки, ні?
Ну, тут спритність, типу, ти хочеш спритність для чого? Тобто, типу, хутко подіть, або тоді можна більше як... Ні, я хотів, щоб коли ми будемо виходити, трохи зостатися позаду, і поки вони йдуть з Ельфійкою спиною до мене, Мгм. підібрати. Гляді, Там ну, побач демон. Ладно, тоді я прокину на обман, начебто я нічого не побачив і не дивився Так, в ту так. сторону. ти можеш так, і ми перевіримо. Так. Угу. Типу, потрібно кинути більше 14. Ну все. Это значит, скажем так, тебе удается скрыть свои мотивы. Ну і добре. Ну що, панове, йдемо? Проходьте вперед, я за вами піду. Так, ну я, поназіравши за ўсім гэтым, побачыўшы тое, што Ігор размаўляў з эльфійкай, не з эльфійкай, а шрадзейкай той, то бок ужо мае нейкае разуменне, я накіроўваюся да выйсці з карчмы. Паглядаю на дрэва, ці глядзіце на мяне і паказваеш тое, што ідзем адсюль. А як а дзе тут выйсці? Не зводзячы позірк з Ось тут дзяўчыны. выйсці. Зараз. Дрэва, не зводзячы позірк з дзяўчыны, расчапляе іх... Каб неяк пінгануць. Пінгану. Мяне? Алло? Правы верхні ніжні кут які. Униз. Униз вправо. І я як би іду медленно і як би праводжваю яе поглядам, хаця яна мяне праводжвае, но я таксама такая іду. Вось. Так. Добре, поки вони йдуть спереду, я заходжу в скрит. Зараз я хочу побачити, де Угу. в мене є скритність навиком. Хована атака, експертиза, задосіж. Щось не бачу скритність. Тоді я прокину на скритність рук, Угу. щоб підібрати каплі суміші крові і смоли дерева. Угу. А ти докладно злодій? «15. Угу. Тебе отрымается взять экземпляр. Добре. Я його ховаю до своєї сумки. Так, і то мені додати треба. Витратник. То Тіфлінг чи демон був? У сенсі. Ну, та дівчина. Я на Профі. Типлінг. Тіфлінг. Ви не супраті, коли я вас переведем до іншої сцени? Да. Ну, так. Ну, я йду за ними, все, я виконав, що тут хотів. Я просто записую, щоб воно було в мене. Мгм. Так, но улічваючи, що ми з 6:30, ну ладно, з 7, ужо 10, ну то бок я ще півгодинки і... Добре. Мгм. Добре, тоді нас ладно одну бойку на сход. Правильно? Ага, Напевно. напевно. Яй! Подивися так, підійде, то що я розмістив. Мгм. У журналі? Ні, в інвентарі. Я потім поглядім, добре? Окей.
Так, зараз я перенесем ваші токени. О, боже, які. Поменьше можна. Їх наладим. Трошечки. На великий шатер нельзя. А! Угу. І третій токен. Угу. Демовська моя. Так. А. Так, усьо. Ага, так. Тепер до сцени. А щось натискати треба? А, ні, все, не треба. Угу. А там еще вебка зникла. І вона маленька ніяка. Да, просто зараз я вам приближу трошечки. Усьо? Ігор позаду всіх. Да. Ігор. Куточки, а там Да. вебка для тела. А, вебка для тіла увогуле, почекай. Ну, черный экран. Да. Ой, я... Да, ти... Кажется. Мгм. Валися. А, то заслона была. Так, заслона. А, у меня так само вебка з заслони. Ні. Так, а що відбувалося? Ми вийшли з корчми, стали на дорогу, і то бок пайшли, і просто ось опинилися в этом лагері. Ці як? Так. І ви... Мгм. Так, ну ви можете, коли ж на шляху, ви можете погутарити. Ну, я не вельми гутарливая. Ну, А, только Епіка, все. Ой. Аринка, Я не вітаю. а чому Я ти гляжу. це тільки пишеш, а не розмовляєш? Що сталося, чому ти не можеш розмовляти? Я потискаю плечима, пишу, що ось після того, як опинилася тут, праз нейкий час у мене просто зник голос. Ти не можеш ніякого звуку прознести? Ну, я показываю, намагаюся все ж таки щось вимовити, но він повинен бачити, що все ж таки ніяких гуків не видається. Ага. Я можу прокинути на зараз на медицину, щоб хоча б трохи зрозуміти, що так. Що з нею не то. Можеш. — 17. Угу. А глянувши її, ти розумієш, що проблема, ну тобі ж, ти хочеш як це заробити? Спочатку оповіді мені. Ну, я хочу зрозуміти, то проблема фізіологічна, психологічна чи то прокляття? Як Щось ти хочеш магічне. зробити? Ти хочеш поглядіти на її? Як ти хочеш? Я прошу, Аринка, а можу я заглянути на твоє горло і подивитися, чому ти не можеш вимовити ні слова і не видати ніякого звуку? Мовчки підходжу до його, поглядів. Ой, а що я протиснув? О, все. Дозволяючи, то бок виставляю горло, сподіваючись, що все ж таки для вимушеної Я спочатку оглядаю зовні горло,
Потім прошу відкрити рота і показати мені зв'язки і горло. Зв'язки Ну. виглядають невоспаленими. Ага, а що горло зовні як виглядає? Може, Звичайно. якісь відмітини? Що я можу Ні. помітити? М. Яны выглядаюць зусім звычайных. Гэта значыць, што гэта не медицинская праблема. Ага, не медицинсько, щас. Карпатика, так. Я хочу кинути на розслідування, що я зрозумів з оглядом. Угу. Давай. 4, нічого. Ну, 5 в мене. Адзінае, што можаш сказаць, гэта то, што горло выглядае што горло выглядае тыпу, аніякіх слідоў таго, што з ім нешта здарылася, няма. Ринко, І гэта З надзеяй гляджу на яго. Што ён скажа? Ринко, послухай, з медичних причин ти повинна, немає проблеми. У тебе все виглядає добре, щоб ти могла розмовляти. Можливо, то психологічно чи якась магія. Поки що я наберу сил, потім ще раз подивлюся, що можна зробити з тобою. Як тобі допомогти в цьому? Киваю головою удзячна і ў думках зноў жа напэўна курва магія гэта выханая. Крый, Хавайся. што ты жадаеш зрабіць падчас таго, як вы ідзеце да лагера? Я? Алло, так. Дерево. Дрэва просто асалоджваецца пейзажамі і ідзе просто не звяртаючы ніякай увагі, што тут зараз адбываецца, просто ідзе выканаць пахутчэй мэту і ўсё, і то бок абганяе. Добра, вы аказваеце у лагеры, які акружоны цёмнымі такімі чарнільна-маслянымі паукамі. Ну што? Так, ну я Што вы першая тады жадаеце іх рабіць? бачу. Так, гэта значыць, што Адразу бачым, ці трэба уважнасць там. вы іх цудоўна бачыце, яны такія Так, як я вялікія. бард, я спрабую... У меня, карацей, ёсць... як казаць... Карацей, Ой. я магу як на дыхавом Пачакайце. Дайце мне іх занесць як у... Божухна. Бою. Требний. Алло? Вишня, Як мне гэта... Алло? Алло, я тут. Просто цябе з'ядае дыскорту вельмі моцна. Я калі ты пачынаеш размаўляць, усё добра, но ён як быццам пачатак і канец. Вот. Мне просто нейкі чынам патрэбна вас... Так. Можа ініцыятыву кінуць уже. То бок бой адразу Спачатку пачынаць. зрабіць док... Так. Док на ініцыятыву. Так. 8.
ініціатива. Раз, два, три, 4. А, чекай. Ага. І плюсануть же ж ад спритності, тоді 9 отримується. Ад спритності шаліш? Як ви кидаєте ініціативу? Я кинув просто про чат. Каб кинуть ініціативу, і нажміть зараз. Ініціатива кнопочку. Так, у характер ліст просто зжирла. Но. Зайдіть у свій ліст, і там написано ваш портретом ініціатива. Ага. Нажміть на бачу. кубик і звичайний кидок. Ну, я уже зробив кидок, ну, перекидывать, мне подается, уже не сумленно, просто +1 у меня там написано, Ви то був повинні +1. кидати, каб ви зайшли у чергу. Видите? А, Черга боевые ладно. зіткнення. Или вы кинете, вы там опынетесь. А я не Добре. можу знайти ініціативу. Я Гляди, інтелект бачу. под портрет. под портретом так. Там ось А, всё, ромбики всё, такі. дальше. Мгм. Звичайний перевага або перешкода. Звичайно. Добре. Кіно. Угу, так. 14 ось гэта люди. Так. Мгм. Так, отримується. Мгм. 13 у мене. Так. Чортові волки. Ну що ж. Сума. Першими ходять вовки. Мгм. Окромя одного. Спочатку вовки. Гэты вовк бачить вас, і ён починає. Ён бачить дерева і починає кличе своїх гэту типу братву на компанію. Мгм. Так, почати битву. Зазиває. Далі. Вовки прибігають і гэты вовк у нас. Ён нападає на дерева. Так, секунду. Вовки хреново ходять. Зараз. Так. Зараз вовк у нас ходить. Потрібно зробити кидок на кидок проб'є йон. У нас. Ось йон. Так. Кидаємо атака і ушкодження. Атака. Угу. 11. А якое кидає у дерева? Мені кидати щось? Нет. Тебе так. Волк попадає. И тебе... Ага. Минус 3. 3. У тебя 3 урона. Волк бежит на тебе и прыгает на тебе и грызается у твою руку драуляну і починає їх гризть, видиш, як песики, які гризуть костки. Тільки він гризе твою... Так. Угу. Зрозуміло. І у тебе мінус 3 хп. Я зрозуміла. Наступна я або так само вовки? А ти хп в собі видалила? А мені подається, я автоматично, ні? Ні. Зараз. Зараз. 3. 3? Зараз. А я не можу. Не можеш? Тут нужно же ось... Ну, я Мінус 3, намагаюсь. це 2 буде. Да? Ось. Ага. Тепер черга. Знову йде вовк.
Мяне хана. Так, пакуль гэты воўк у нас чапляецца за цябе, гэты воўк, ён заважае, ты ўжо там ззаді прыпёрся. І нападае на, хто там бліжэй, на Арынку. Ён таксама спрабуе на яе набросіць. Давай-то. Окей. Не патрэбна не закрываць гэта к чарце. Бачым так. Значыць, Прилетем. і рон. Так. Кодження. Так, стоп, тут 15, а колькі? У меня 11 КБ. Ну, значить, да, проходить. Пробитие. 4. Мінус 4. Мы тут помрем зараз. Вовта сама подыходит и набрасывается на тебя. Так, а як мінус здоров'я зробити? Уверху, Где? У бои? уверху уключай... Нет, лист открываешь, edit вверху. И там, где пункты як здоровья, edit. отжимаешь. Ось так отримується. Так. Угу. Ну что ж, наступний у нас Арина. Так. І пакольку ўжо тут ее побач супернік, мне ж наўрад ці атрымаецца пайсці ў скрытнасць, схавацца. На тебе неяк уже здзеч. напали. Ну. Так, а дыход ці такое мяне. Ну, яно ж ва ўсіх, напэўна, є адыход. Які адыход? Но адысці менавіта з гэтым самым ой, божухна, з гэтымі ігнаруючы правакаваныя атакі. Ці гэта нейкая здольнасць ідзе, ці гэта па ўзмаўчанні, я вось не ведаю гэты момант. Ладно, я карацей просто тады б'ю, що мне уже остаецца. Так, а як? Ой. Так, каб атакаваць, ідзе у зброю і глядзі, робіш кідок. Так, чекай, гэта ў баю ці дзе? Смотри, ты, гляди, у тебя выпал кинжал. Ты выбираешь мету, то бишь одного з ваўкоў. Ну, я намагаюся, націскаю на чырвонага, але нічого Нет, выйти. просто нажимаешь один раз, каб ён вылучыўся. Ну, я не упэўнены, што ён выбраны. Ну, так або інакш. Нажимаем атаку. Так, пінгаваты учаснік бою. Звычайна. Гэта тыпу на прабіцце. Ты 16 кинул. У волка так пробил. Дим пробил. Ты волка пробил. Теперь кидаем на ушкоджение. Дзе гэта робіцца ўсё? У чате. Просто праз чат, відкрыты кідок, ці што? Праз кідкі? Так. Вот гляди, тут чат. Чат. Кинжал выпал, бачиш? Угу. А як активувався той Это кінжал? тупо кида. Нажать потрібно у листі кинжал. А, у листе? Теперь наступаем на волка. Угу, да. Волк. Так. Судона. Минус 2 здоровья. Мені
нас один вовк. Ні, яшчэ не воўк. Яшчэ не. Нет, куды? А сколькі у іх здароўя? Невядома. Угу. Гэта таямніца. Дайце мне здароўе. Так. Так, наступны у нас ходзіць пупом. Дерево. Крые. Так, дрэва ходзіць. Я магу штосьці рабіць, або мне спачатку трэба зрабіць штосьці з гэтым... Ну, воўк? вядома, так, адзін мертвы, які рыне мертвы. І забіт. Ой, на мне Ага. не мертвы. Так, ён дэд. Ну, той, які ну, калі табе ён не перашкаджае, Карацей, я... калі ты будзеш з гэтым воўкам нешта рабіць, то есть з ім пуляць іншага воўка, это будзе так і з памехай, бо воўк табе перашкаджае, так. Я Барт. Я устаю, так як ён уцепіўся ў мою руку. Это норм. У мяне, карацей, ёсць такія ля дупла, ну, і я праз іх граю музыку, ну, то бок, і там паветра праходзіць. Ну, я ж Барт, то бок я... Вось. Я намагаюсь вось такую мелодыю, якая звярэй супакоівае і нават немного падчыняе, вось, каб іх всех адразу супакоіць. А што мне 6? Каму мінус 6? Чакай, гэта я робім. Гэта не тое. І вось я намагаюсь гэта зрабіць. Гэта што мне роліць трэба? Ты хочаш іх адвадзіць. Адвадзіць сваім скілом барда на духавых інструментах, і маё цела мой інструмент. Так, так, тады гэта пум-пум-пум. Так, гэта артыстычнасць. Цудоўна. Ты ж хочаш это артыстычна зрабіць, або ты можаш пуляваць неяк. Ну, я хачу, каб яны падпарадкавались мне. Ну, то приборкування тварин. Тут такого я не бачу. Є. На Так, мудрі. є приборкання тваринаў, так, ёсць. Так гэта мудрасць. Так. Добра, у меня +1 ёсць. Ролим. 12. Ну, 11, но +1 будет 12. Ну, гляди. Два воўка дакладна павяліся на ту чухню. Бог мяне адпусціў адзін, якой мяне трымае. Так, вось гэта цябе адпусціў. Ага, воўк! Адыдзі. Вось гэта ад цябе адышоў. Вось. І так, гэта мёртвае. Ужо так, стан. Статус dead. Так. Я дэд. Ты не dead яшчэ. Дык вось. Ладно. Угу. І як бонус усе воўкі астатнія пропускаюць ход. Астатняе што? Пропускаюць ход. О. Ігор. Ігор, а де той вовк, що не повівся на гру? Самый левый, не? Воўк Який цей? гэты... Так, воўк гэты пропусціў ход. А вось гэты, вось. Ага, зрозумів. Вось гэты два Я... не павіліся.
Один Я вовк, тоді от- до цього підходжу і хочу його залякати, використовуючи знання тварин, ну, знання ті, які в мене є як в науковця. Ти хочеш його залікувати, кам'йон що зробив? Щоб він притисся до землі і боявся хоч щось зробити. Окей. Знаєш, добре. коли лякаєш собаку, Ага. що вона притискається і не рухається. Угу. Окей. На залякування кидає. Мгм. Вау. О май гуднес. Подається інучок просто ну, у гуглі. Та я не всі Знаєте, побачили, не вовк. утекли. Ён не просто. Ти не просто його запугав. Ти Його реально серце його, спинилося. Я тебя ебал, я мамку твою ебал. И, короче, он настолько распуженный, что он прям нават... Он прижався, он описался. І на фоні того. Да, и стересовало того, что он описался перед своими вот гэтыми братками, он описался, перед ворогами своими описался. И он сбег у гэта мусорами. Прям збіг. Я думав, чи його приборкати. И он сбег с поля бою. Ага, зрозуміло. Ну, -1, так -1. Ну і добре. Посміхаюся і кажу дереву. Ось так треба було. Дерева накеровує двох вовков, які підпорядковуються йому супроть Ігоря. Почекай, нет. Это не так працує. Ти їх відпугнула, але яны ўсё яшчэ рухаюцца по своєму типу. Мій хід закінчився, чи я можу ще щось? Усё скончився, да. Добре. Так. Далей. Вовк номер 2. Ну, убачивши, як опозорили собрата, Опустили. опустили так. Вовк спробує напасти на Ігора. Він навпаки повинен боятися до мене підходити, побачивши то, як попустили його. Брат за брата, нічого не ведаем. Я тут Баба Яга проти. Ну як то нападати на самого страшного противника? Так. Ну Зрозуміло я. ось бачите, він прибіг такі. Послізнувся на той лужині. Ну вже не потрібно. Ну я Ні, ні. назвав, його 5. Яно уже все равно не подходит там больше, когда. Я просто по часику гляжу. Ти за паті граєш чи за гема? Дерево. Я тут Ігора гуляю. Так, кіт, твоя черга. Угу. Так, я так розумію, у мене кривачок. Да. Угу. Так. Тоді таке питання. У вас есть кістки здоров'я. Що? Это хрень, яку ви можете кидать, апліковаться. Ага. То бок я на сесію йде? Чи щось таке? І вона одна, здається, До відпочинку? довгого, да, відпочинку. Угу. Довгого, короткий. Але кривачок я на здимі чи не здиме? Може мені медицину Нет. прокинуть, не? Не здиме. А медицины, калі скарыстацца, зрабіць я некую-нибудь імправізаваную перавязку? Спыніць крывацёк. Калі ти знойдеш, чаго рабіць табе перавязку, Мгм. Так, а у мяне простае адзенне нібы было, то бок дарваць нейкую анучу зрабіць дадзення, дарожны одзег. Чакай, а ў можеш, яго... чаму не? Угу. Ён нават нібы КБ не дае ці дае. Ну тады кіну медыцыну ўсё ж таки спыніць крывацёк, каб тут не ад'ехаць адразу. Ну гэта поўнае дзеянне будзе.
Так, тоді кидаємо медицину. Охо. О! Так, подається, я чуняв. І почав розмовляти. Карацей, ты настолько цудоўна адрываеш гэта адзень, так цудоўна сябе перавязваеш, што навіть гэтых урыўкаў, па-перша, адчуваеш сябе жывчком, адчуваеш сябе лепш, чым было без перавязкі. Я дам тебе гэта... У наступны раз ты будзеш з гэтым. Калі ў тебе... Карацей, ты будзеш кідаць з перавагаю. На раз. Што, медицину ці што? Нет, ну, все, что... Калі атакаваць будзеш. Ага. Перавагаю. Так, ну, крывацёк знік, здароўе засталася, якое было. Угу, добра. Так, але ты не працікаеш. Угу. Ужо лепш. Карацей, і... Так, как у тебе настолько цудоўныя перавязкі. Капец. О, дарэчы, табе можна немата. Ну, дарэчы, так. Так. Карацей, ты... Статус крывацёка можна прыбраць? Ці ён жа ж не будзе з'ядаць нездароўе ці-небудзь? Ці будзе? Не. Ну, карацей, я не ведаю. Давай па... Дребно. Трохи. Нет, не атрымлю. Якщо він перев'язався, то кровоток зупинився. Ну. Так. Тим більше так, на воно- 20. Зараз. Так. Где тут стане? Ефекти. Закривавлені. Тут... Во, можна disable. Альбо delete. Все цудоўна, так. Ну, то бок я видаляю. Так, Коли видаляй. мало. Угу. Цей активний ефект буде точно видалений. Так. Угу, єсть. Але чомусь там написало, не зможе бути відновлений. Так, напевно, під час буде... Ну, магчыма, так. Так, ну все, мой ход промінув. Я перев'язку зробив, Так. більше нічого не... Коли что, ты можешь, у тебя настолько тканина поделиться. З'їла, я не розчув. Можешь поделиться, у тебя так трапки отрывать на... Можешь Полишить поделиться. когось? Ну, перевязать. Ну, покуль я гляжу, ніби не... Чекай, древо. Ну, древо перемотать, там Галину, яка відвисає. Не Галина, там усё адвисае. Так що, мені додатковий кидок на лячення дерева зараз зробити, як? Можешь кинуть тканину. Треба можешь само себе перевязать. Тканину хочеш. перекинуть. А як? А у мене... Ну, це треба створити речі і передати з неї. Або можна одразу інвентар додати дерева. Ты можешь взять рукой тканину и кинуть у древа. Ну, так. Трогайте голову. Ну, так. Ну, на слово, я просто угольне думав, це ніяк ілюструвати. Так і роблю. А вже дерево собі допише в інвентар. Угу. Чи виконає дію. Так, хто наступний? Дерево. Ты. Я намагаюсь себе перевязати Медицина. гэтай тканінай. Да руки зламаю. Ёсть. Посередині. Мгм. 6. І плюс 1,7. Ну, каратей, ты стараешься. Плюс Я тканіна, думаю, на яку 20. Але ты, ну, типа, у тебя атрымляецца перавязацца, але гэта дуже доўга, дуже муторна. І, ну, цалкам через некаторы час тебе атрымліваць перавязацца. Але гэта Ну, дуже світаночки, доўгі дякую велике за час. бітік, дякую за підтримку. Мяу. У нас тут ДНД, ну, сесія хутка скончиться. Ну, калі што, у запису яна будзе. Гра-ефект. Усё, няма кровотечы. Бо у нас уже эш трэба ісці, Ну мы що ж, такого... далей воўк. А плюс ХП, не? Ніяк. Не. Толькі кровотеча. Мгм. Так,
Далі вовк. Такий типу вовк. Вовк бачиш, як ні отрималися з Ігорем. Иди на древо. Да все, забивайте меня уже, тут у Кольки засталось хвилин. Вовк, убачивши, що його там, що одного сябра запугали, другий не змог напасти, третього забили уже. Ляжите. Критей. так. І он, типу, ще гетри перев'язалися, і он такой... Некі... Побегу я у цирк выступать Ой, лепей. Да, пойду я отсюль нафиг. И сбег. Наступний вовк, і он вирос. А я? А Игорь же ж. А, так, да, пробач. Ой, Игорь. давай, Ігор. Ми тобі віримо. Ігор! І що тут робить з тим вовком? М. Зараз я поміркую. Я б тут кинув і переконливість, і приборкання тварин, щоб його на свою сторону переманити, щоб приборкати його. Було б непогано. Спробуй. Так, а як мені ці дві характеристики сплюсувати? Чи як що? Спочатку переконливість, потім приборкання? Я просто переконливістю хочу, ну там, його до себе розташувати краще. Угу. Ось, і потім приборкати. Ти кидай, то есть спочатку одно кинь, Давай, потім переконливість. другое. 20. Офігеть, і як ти хочеш його переконати? Давай, аргументи. Я до нього підходжу, Поиграем на руки, не на руки. показую йому ніякої Мы агресії. тут хоть скончивааем сессию Даю нашу понюхати первую. свою руку і починаю гладити по голові і вмовляти, що ти тепер мій, я тобі товариш, я завжди тобі допоможу і завжди буду з тобою. Будь моїм товаришем. Угу. Добре. Тепер мені потрібно, щоб ти зробив ще один кидок. Мені не повезе другий раз, так, 12. Ну, з урахуванням переконливості в 20. Критичної. А тепер зайди у телегу, Ага. коли ласка. Ага, просто кинути, який йде. Так. Як ти будеш реагувати при гэтій? Наскільки? Ага. Можемо в іншу кімнату сходити, бо я трохи не розумію. А, окей. Давай. Я по куле как раз отбегу усикаться. Угу. Хоча ні, Мені можемо. треба- Ні, тут А, ось все так? одно аж сидить. То ж рибко Ага. буде. Ага. Тоді у інший покой йдемо, все ж таки. Да, так.
Алло, вы тут? Бля, Дискорд. Капец. Я не сижу, мне треба йти. Ти тепер тільки мій. Ти будеш моїм міньйоном. Будеш мені підкорятися. Ха-ха-ха-ха, мій вовк. Hello. Якраз вернувся. Алло, Так, Ви так що. тут. Карацей, алло. коли що, мені треба йти, но за того, що А, у мене усьо. тільки 2 хп, дерева... Мене забили? Або ні? Да не повинны. Карацей, я проросла коренями у глебу і якби цим хиляюсь, но я просто якби звичайним деревом стала, ось. Ну ми, напевно, тут Окей. одразу станемо на довгий відпочинок, і тому... Так, тому ти просто вирубилась. Мгм. Так, ось. Так що все. Чудовно. Як тобі гульня? Цудовно, вельми сподобалось. Ось. Дякую за світ. Я немного, мабуть, спочатку не розуміла ось гэта ўсё, як... Ну, я ўсё яшчэ, мабуть, немного не разумею, но... Што лепш дадаць, што лепш убавіць? Чаго бы хацелася больш? Ну, зноў якую-небудзь структуру, то бок, або нават штосьці такое, ведаеш, можна усялякі вось кожны, я ведаю, што гэта, мабыць, расцягне яшчэ больш гульню, но як тут у бойкі. То есть мы такі, так, кідаем то-то, гэта-то. Або, ведаеш, там нейкі рандомны, то бок мы размаўляем там з барменам, і вот, таксама гэта была як файт амаль, то бок там тот-то perception check, тот-то на... Ну, гэта іншыя сістэмы патрэбныя. На хлусню чек, ну разумееце, то бок... Ну окей, так. Ти хочеш класику, де на кожну твою дію треба кидати кубик? То не треба, повір. Ну, я не ведаю, я Не хочеш. Та дуже багато треба рахувати, бо я Ні, ну, сказати до хочу речі- без слова. До речі, цікаву пораду мені дав один ДМ. Не на усі речі потрібен кидок. Калі гэта не настолькі, ну скажем так, калі гэта рэч, якая не прям такая важная, але пры гэтым, ну, як бы, гульцы гэта могуць зарабіць без браска. Да, і ще, ну, як я грав, то якщо гравець супер описує свою дію, відігрує свою дію, то теж ГМ може йому чи менший шанс Так, збільшити, чи навіть без китка зробити цю дію. Да. так. Тому описання отыгрыш, яно, як бы, наадварот, одні плюс у вас. Ну, зрозуміла. Ну, дякую всім. До наступного. Дякую. Секундку, Наш. Я не вважаю тебе тупою, то просто відіграєш мого персонажа. Не агрись на мене. Ну, мені тепер завсюди Ігор. На той був розрахунок, що Ігор. Будем мы у гусей гулять, и буду ходить за бойцей. Такая, Ігор. Тут уже некие ланцуги пошли. Алекс Локи замовляє. Я же буду за тобой гоняться. Я з Вандер домовлюсь. Грін Тім. Ой, Вандерер вельмі легкая это перетягнусь на свой бок, так что поглядим аж. Ладно, все, давайте. І дякую всім, хто глядів. Дякую. Дякую чатерсам. Все. До зустрічі.
До зустрічі. І ще один кидок. Або ти пишеш. Ще один на приручення. Так. Ну, з урахуванням переконливості. Я зараз. Секундку. Я кладу йому руку на землю, притискаю голову до землі і кажу: тепер ти мій, тільки мій. Ха-ха-ха! Тільки тепер ти моя собака. Ха-ха-ха! Будеш моїм псом. Ха-ха-ха! И Арина такая: за что я застались с этим мужиком одни? Но насторожене неяк адсунулось бы, але ж зараз ми яшчэ ў межах ініцыятывы, напэўна. Ну так, так. 13. 13. Пёсик глядзіць на тебе сумневна, але магчыма праз страх, або ён падумаў, што ты залішне шалёны. І ён убачыў цябе сябе, ён падыходзіць і стае поруч з табою. Цяпер у вас у паці є чарнільны воўк. Віншую вас? Ау. Ауф. Ауф. Все, битва скончена. Так, а як мені пета собі записати? Зараз. Пум. Пу-пу-пу. Зараз я вам його відкроєм. Мені. Їм не треба знати цього. Їм не потрібно знати моєго пета. Ну, то тільки мій пет. То тільки Мій моя пет. собака. То моя собака. Я могу взять на веровочку того, якого я зарезала, і просто тягать його з собою. Это так само мой собака. І хто з нас більш їбанутий? Мій хоч живий бігає. А ніхто не казав, що високородна ельфійка не може бути з'їбанцой. Не те, що будеш як гэта. У яго буде живой, а у тебе буде гэта вовк як папет. Ти ж не можеш гутарити, ти будеш як папетом їм. Ну. Почекай, а куди він руку засунуть? Ну куди? Відомо Ти куди. захочешься. Можете покушать мертвым. Хотя, блин, там нема мяса, там только чернила. Хотя и чернила можно есть. Ну, чернила мені потрібні, я зберу, що є. Мені все потрібно. Я все хочу вивчити. Бо коли отсекши голову, там чорнила потекуть. Ну, умовно я могу, конечно, отсекши голову, взять її на руку, налепить і так розмовляти. Ой, боже. Ну, чернила, коли что, это коштовный ресурс, тому берите. Тому збираємо. Я підходжу, в мене. В мене набір вченого. Я там. Я уже думала, ты скажешь: ой, блин, у меня спина болит. Ні, скляночки, баночки. Я збираю ті чорнила. Так, все ж таки вовка чіплять я не буду, не настолько подурела, ну, стала на його хутенько глядела. Ну, ми протягуємо чи скончуємо? Чи щось Ну, я строїмо? думаю, мы скончиваем, бо там... Нам зараз ще експу роздадуть. Тоді Так, скончимо. да. Бо потім хрін що докажеш. Да. Ось демон, Знаємо це. хіба що забойку Ну, от короче, з дреба може отримати. Я вас віншую, ви подимаєтесь усі на другий левел. Ось так. Вау. Да, Так. ось так. Типу, мені більше подобається система подимати ровень за, типу, проходження Сесію? ніякої арки. Ну, Мгм. за проходження арки, скажімо так. Мгм. Знаємо таке. Так, а ми ж робимо довгий відпочинок одразу. Просто може здоров'я одразу Ну, відновити, ні? А як левел підняти? Я написав 300 експи.
Блін, я так само. Так, секунду, я ринки написати. Може після відпочинку підніметься? Може я на... Почекайте. Short Вона- rest, long rest, специальный ресурс. Давайте нажмем long rest. И new day. Так. А, ё-моё, а я уже просто обновил здоровье проклятое. Ладно. Ну, все равно можно так, если Рест. Мгм. рынку долги... Нет, нихуя. А як тоді? Я ж дякую, Давайте Лізарит. самі розберемося, як. Дякую, це. що раз за гульню. А, почекайте. А, це натхнення. Дайте натхнення, так. А може бути 400 написати? Я 301 писав, і все одно. Я не такой хуй тобі. Во уміннях прийде світ один. То бок... А, ось, во уміннях, там, де клас, прийде світ. Ось там редактувати і докинуть можна. Там буде цю ж гру. А, почекайте. Пройди Ні, один. яно не працює так. А разомкнула ось гэтую штуку? Я, припустим, зараз переключу на 2. Да, пройди світ на 2 і кинути кубик на ХП. А так, рол 2, да, окей. Зараз я Іринки, я просто на Іринки гэту всю хрень робить. Опа, рівень 2. А я уже просто протиснул на другие, просто копьяну не наклалось, я тогда закрываю. Окей. То бок мне уже здоровье... Ага, прокинулось, я бачу. Так, стоп, advancement. Choices made so far will be discarded and no changes will be made to the actor. Я уже боюсь. Ну ладно, припустим. О, ніби все добре. Так, але ж тоді, отрымліваецца, треба буде, каб ти мені тут скіли накидували, ці я сам не... І А я воно не само дає. автоматично. Автоматично. Компліт є. Мгм. Тебе повинна випасти хитра дія. Так, є таке. О, і піднявся рівень. Є. Так, і усім остатнім так само підняли левел. А, о, ось де можна було сховатися, ось де можна було відступити, ось гэту хитродія. А, і ривок. Ага. Так. Так ось. А І характеристики гэта бонус... у нас не піднялися? Почекай, в нас не піднялися ще сила, спритність, інтелект, ну, мудрість нічого не капнуло догори, чи не повинно капати? Не повинна, здається, покуль що. Я не пам'ятаю просто. Здається, не повинна на перших роунях, там яно Ага. у некоторих роунях підіймається. Угу, угу. Відчуття, а імунітети були ці з'явилися? Угу. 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 Добре, добре. Є. Так, Вовка як мені отримати? Чи ти сама? Я тебе уже зробили гэтага вовка, восіну тебе уже і позначили, що ти у яго гэты власник. Ён у мобах знаходиться. Біографія, ефекти, чари, уміння. Зараз. Там де актори. А вже зникли моби. Ну там НПС. НПС, чорнильний волк є. Ага, є. Ось Я його можу бачити. Зрозуміло. Ти можеш його лапати, ось гэта ўсё ти можеш робити так. Ну що, ділітесь ураженнями, як вам гульня? Файно, файно. Ну, Так, мені це- здається, я дуже душу інших супартійців. Да ні, я тут розгубився на самому початку через свою історію, потім сам же почав там арку. Так, не потрібно ось гэтага от булінга собі. По-перше, це твоя перша гульня. Ну, типу, Тебе Ну так. Все окей, тут питанька до мене. тут, типу, вогуль ні до кого нема питання, усе добре. Не потрібно, Ну, усі окей. питання повинні бути для мене, усьо, ось. Ні, Количество. Ну, окей, З твого боку пробуй все чудовно. душити Паті.
Вось мне трошечку было гэтае самае няёмка ўсё ж такі пасылаць ігры на новую, но я сапраўды там упусціў троху той момант з размовай, ну то бок просто табар, я такі куды, што, я ўжо не ўпэўнены, таму думаю, ну трэба неяк зноў звярнуцца. Самому ўжо неяк няёмка было паўсці туды. Блін, просто я у сэнсе таго, што ведаеце, якія тыпу праблемы з нейтральнымі персонажамі? Нейтральных... Для них прописати тяжко. Типу, нейтральныя персонажы гэта ты персонажы, якім складана даць матывацыю рабіць нешта, бо яны не злыя і не добрыя, яны робяць толькі за сваю карысць. І калі Эш такая, я не пайду, я такі, блін, так, яны нічога не робяць. Так, мне патрэбна нешта зрабіць. Да, що не пойдзе, мне патрэбна некі зматаваць, як я можу мне зматаваць. А вось та жанчына, да якой яна лезла. Так. Ну, я так і зразумеў, што вось якраз таки прыйшлі ратаваць сітуацыю. Бо я сам не ведаю, а што, як іх памірыць-то, ё-маё. Да тут праз матывацыю больш, што тут памірыць. Ну, у мяне матывацыя там Шарлотта. Як вам НПС? О, ти гриш? Я стараюся. Цудоўна. Файно. Ну, напэўна, яшчэ варта там было пабадзяцца ўсё ж такі яшчэ па карчме, падаследаваць, але там пачатку... Так. Ну, дивися, для того, щоб це все робити, треба 8-9 годин грати. Ну і плюс яшчэ у вас шмат часа, як бы гэта была больш партыя такая знакам'яючая, типу, вы пазнаёміліся плюс-мінус з, ну скажем так, з асноўнымі NPC, ну фактычна з усімі. Ну і самі з сабой. Будете збольшага так, самі з сабой, з NPC трошки пазнаёміліся. І в прынцыпе, я ўжо далі вам маленькія такія нітачкі, за якія вы можете, типу, знаёміцца з гэтымі NPC, напрыклад, спрабаваць пазнаць іх паглыбей, вось. Тыпу, у кожнага з іх там свая гісторыя, і бла-бла-бла, вось гэта ўсё. Тыпу, для вас вось гэты клуб, ён стане, ну, калі вы пажадаеце, стане базай такой. Калі не пажадаеце... Ну, хабам. Хабам стане. Да, хабам. Ну, нам усё роўна ж да чарадзейкі вяртацца. Ми туди будемо ще повертатися, напевно, не раз, бо нам нужна і їжа, і зброя, і гроші. Ну, ўсё залежыць ад таго, як вы справіцеся з квестам. Тым больш, ну, я ж сказалі, лес, ён вялікі. У лесе дуже шмат рэчаў адбываецца. І тільки нужно Еш сказати, що тут просто так персонажі не вмирають. Так. Не, ну, калі... Редакція, де ти за одну гру можеш 5 створити. Ну, калі я ось побачив 4 ваўкі... Не забивать. Що ще раз? Мэта не забіваць, я не буду замінаць. Не, я просто калі побачыў 4 ваўкі, я такі паглядзеў на сваё ўласнае здароўе, так я гляджу 8, да, і мне там 4 праляцела, думаю, ну ўсё, пахаванне. Вы так подумали, тому я прынізілі здароўе ваўка. Ну так, я побачыў, таму што 2 здароўя ваўка навряд ці магло быць. А колькі было ў іх, на самой справе? Не, спалец тады воўк Алекса, не пытаю тады. Не, у них, да, я не будем. Нельзя палити. Не будем казать, колькі КП. Да. Кіт, просто якби ми грали в класично, то ми б померли. Ось, а так в нас гарний ГМ, і тому ми виживаємо. Ну, вырытывала. Вырытывали. Забить вас у першей парты. Нет, сапраўды просто проблема в том, что мне не падабаюцца баёвкі, тыпу, таму у меня могут быть... Я у баёвкі не заўсёды часто граем, і у меня могут быть праблемы з гэтым, з овапауэром, я стараюся гэта, але я... Ну вось, тыпу, з воўкамі былі оверпауэры, я такі, так, патрэбна гэта хутка зміць, а не то яны падохнуць. Ну, мне ўсё ж таки трэба зразумець, як кідаць атаку, урон.
Так. Я не знаю, як інша партія, я навпаки, ну, бойовки там одну на гру провести можна, все інше просто ролплей, відіграш. Ну так, так. Ну, впізнання світу, то краще багато. Ну і паті трохи покошмарити. Ну просто у тым, што я ўвогуле спадзявалася, што мы прайдзём трошкі даўжэй, але не атрымалася, на жаль. Таму магчыма, Ну, налады. можа, вось тут. Так. Тыпу, вы можаце ў наступны раз, напрыклад, або ну, калі вы знойдзеце нейкія там штукі-дрюкі, пайти далей, або зноў вярнуцца ў таверну і там таксама нешта пачукаць. Увогуле пайсці ў іншы трэці напрамак, які вам завярзецца, таму Просто вы пакуль яшчэ вы зялёныя, не навучаныя. Вы яшчэ не навучаны ісці ў трэці куток. Магчыма, гэта к добраму, магчыма, не, я не ведаю. Бо у мяне была партыя у феях. Гэта ВТМ, што? Ну, Vampire the Masquerade. І у меня была там мета, типу, был квест грифоны. Типу, пойти знайти грифоны. Я такі, грифон? Мне ніхто тут не давярае, меня ўсе лишь шалёным, тому нахуй ваш грифон. Я пойдем на свой агульный, блядь, квест. Я не будем ісці на асноўны квест. Я будем казаць, вы ўсе домні, я пойдем бухать, і мяне літаральна в паті приходили такі, ну пошли, блядь, за грифоном. Ну, сука, не пошли. Секундку, ще котечок. Дивіться, якщо ти хочеш якусь таємну дію зробити, ти просто кличеш гема в іншу кімнату і з гемом вирішуєш ту таємну дію. Тут же можна кидати кубики таємно. Я побачив анонімний, так. Там щось кидав, так. Да. Тому ти можеш свій квест просувати, можеш щось робити, що не знає парті. Не стісняйся того, то навпаки більш цікаво, коли ти з гемом там щось створиш своє. Так. Да, і дуже часто, коли ви кажете свої ідеї, може бути гэта ситуація з розряду. А я хочу зауважити, гэта називається, типу, карацей, гэтай штукі гэтым лучше не абузіць і ўвогуле, але гэта называецца таксама метагеймава. Типу, ваш персонаж не ведае, што ён збіраецца зрабіць нешта, але гулец ведае, таму ён робіць дзеі не простое, што зрабіў бы персонаж, а простое, што ён зрабіў як гулец. Ну, момент, калі Алекс там адлучаў Галіну, ну ўсё ж таки там лагічна было, што я магу заўважыць, бо я з ім размаўляў там умоўна. Я не про тебе. Не про те. Це про дерево, коли я дивився, куди капає кров. Такія штукі, ну, типу, вядома, типу, гэта не блага. Але з іншага боку гэта разбурае вось гэты типу момант Одыгрышу. Ну, унурэння ў свет, одыгрышу, бо, ну скажем так, у вас персонажы недобрыя, будзем шчырымі. Ну, типу, можна, па-другое, на гэтым усём можна сыграць, типу, типу, не ўсё абавязкова павінна ісці класна. На гэтым можна сыграць канфлікт, на гэтым можна сыграць драматычныя нейкія штукі, сюжэт. Ну, типу, гэта дуже класна, бо у мяне былі партыі, зноў ж такі, ў гэтым свеце, у мяне былі партыі толькі з героямі, і то гэтыя героі, яны адзін однага проста, типу, ну, не тое, каб яны шмарылі адзін аднаго, але там у меня былі два персонажы, якія такі проста, яны адзін однага практычна не пераносілі, дрались, і увогуле, ну, типу, класна было. Да тут я адзіны, падаецца, тут сяброўка, бо улічваючы, што там крые, што, як там той дэман забыўся, на самом пачатку змахнуліся. А, так, аку. Вось, Ігор там яшчэ крадзе. Ну, вибачте, відіграємо. Ну так. Ну, тут з часом втягнешся, будеш більш відігравати свого персонажа і більше будеш більш свої цілі виконувати. Те, що ти хочеш.
Гему це не дуже подобається, коли люди забивають на сюжет. Бо він сидів, думав, придумав. Ну так. Вони такі, Мой ой, я піду туди. сюжет гэта тое ж, куды вы мяне накіруеце. Да. Ага. І так позаду откидаєш листи написані ось так ось. І І знаєш, хто Це не- такий, а я піду в ту сторону. В цій стороні дракон. Він тебе вб'є. Ну мені треба тоді туди. Там не пройдеш, там Хоче, стіна. стоїть злобний ДМ, який вас сожре. Мені у гэтым випадку я можу просто сказати, «Утак, вас чакає злобний лебедь, який вас загрызе живьем. Ён можа, тут у гэтым лорі ёсць імбовы лебедь». Да, є таке. там ось ММО не так давно вийшло, просто новина проскокувала, некое там китайське ММО чи щось таке, і там якраз таки з непися гусі самі жорсткі, там вони ледь-ли не рейд-босси, коли зачепиш. Тобто отримати щось такого, Як, що... це було, До речі, по-моєму. А, так то відьмаки були, як коров зробили імбою. А я не бив Запиздити ні- корів. Я не кранав тих коров. Тоді ми завершаємо, я можу Мгм. закривати лист. Угу. Так, Ось, дякую і, велике. короче, Є ще. Думайте, робіть виніки і думайте, кого ви вибираєте. Блін. Зараз, почекай, я собі в нотатки допишу, Добре. що я хочу просто зробити, бо ми ж потім будемо продовжувати. Ну, тоді вже треба визначатися потрошку з наступної сесії, коли... Потрібно думати. Мгм. Я відносно вольний, напевно, у будь-який Але час. ж є конкретні дні, коли я на вольне. Гэта, ну, знову ж таки, гэта, здається, сьогодні ж понеділок? Ось понеділки не зовсім зручно, бо ми там з хлопцями РВЗР гуляємо. Ну ладно, тут уже як пойде. Ні, я просто кажемо, які дні на вольне. Я на вольне у понеділок, здається. У п'ятницю, здається. Ну, короче, я на 3 дні вольна, і ось від гэтага можна штурховуватися. Угу. А Тоя? В принципі. А тое, здається, ну, її питати потрібно особно. А, ну. Тобто вона не залежить від конкретних днів. Угу. Є, здається, гибкий графік. Як у мене гибкий графік тут, якби. Ну, добре, будемо чекати, да. Поки ми ж тут залишилися, древо ж там десь втиче в астралі. Ми не чапаємо дерева без консенту. Nope. Ми не чапаємо дерева без консенту. І воно і так там дихає. Ми не чапаємо дерева Так, без консенту. Фу. Фу, Алекс, ми так не робимо. Воно в астралі, воно нічого не помітить. Воно не Фу, ми повинно. так не робимо. Фу. Окей, Я слухать. Зараз я нашла на тебе лебедя. Добре. Тоді допишемо, щоб то зробити. Божикна. Ось я ж персонажа брала собі на голову. Усіх звернув. Тоді в мене зразу до тебе буде спочатку наступної гри тайна розмова. Окей, ось тайна, коли дерево буде утями, можна, коли дерево не Я утями, Тому я навпаки хочу, щоб воно було не в тяні. не думай про это. Вона сама пішла в астрал. Не думай про это. А ведь не думай. Окей, добре, все, не кричи. Ну, все, бывайте. Добре. Дякую ще раз. ребят. До побачення. Файно, посуди для супер. Мгм. Що котечку? Ну шо. Так. Ну, отримлюється. Це приходить з досвідом. Ну так.
Я ту гілочку від дерева спижу. Но гэта ўжо потым. Так, ну я буду гэтае самае адлучацца, бо я буду зараз зачытваць, як я абяцаў чату, ўсё ж такі гісторыю персонажа. І дзесь там хвілін праз 10-20 не хв щось там пайду, я не ведаю. Я прыпа пагуляў, але Фоксі ўжо напэўна выдаліла. Я не ведаю, Фоксі тутака, ці не тутака, што там ёсць святлом. Добре, я не буду слухати твою історію, бо то історія твого персонажа, мені не треба її знати. Ну. А то буду читером. І трохи Ну так. Тому не піду слухати. Якщо що, пиши, може зайду з вами, побігаю. У репу? Угу. Угу. Добре, так. Коли що, напишу. Дякую тобі за гульню. Угу. Тобі також дякую. Давай, бувай. Так, чатик. Шо, вы спите, не спите? Фоксі, ти як тутака, ці не тутака? Ага. Так. Таре. Зараз треба поотлучаць частку таго, што ўключанае. Её каму зачытваць то ўвогуле тую гісторыю-то? Так, гэта скончыць. Ой. Зараза. Да дзе ж ты там? Так, фрейм. Гэта вось хаваю штуку. Дык хтосьці ты ці нема. Все люркаюсь. Так, зараз верну реворсы на место. Золонарыч. Тебе святло не отключили. Не, я так просто, мне цікаво. Просто такая тишиня у чате. Даже большего. Так, на новое это все зараз зачитать. У тебе святло засталося, так? Просто можа, калі не рэпа, калі можна будзе пайсці ў ласлабалість ці штось падобнае. Можа і оф. Зразумеў. Так. А дзе тут яшчэ адзін надпіс nameplate? Так. І тех. Все, вось так у нас атрымалася. Не, ну добра, паглядалі. Спадзяюсь, працягнем. І насамрэч, калі так падумаць, добра, што якуткі спынілі ад распавядання гісторыі, но зараз давядзецца ўжо так на новую. Зараз я ўсё ж такі Фоксі запытаю. Я не бачу, яна ёсць роль ці не. Спіць. Нібы ё. Ідзе. Ідзе. Да що ж я сліпий таке? Так. Во. Карацей, сесію мы скончылі гэтую менавіта, потым працягнем. Была бойка там з ваўкамі, Алекс замеў ваўка. Паланіў.
Мяне там ледзь не забілі, цудоўна перавязаўся. Ось, Эш таксама цяжка паранены там стаіць на адпачынку, ну, усе атрымалі па ўзроўню, то бок там зараз доўгі адпачынак, усе аднавяць здароўя на наступнай сесіі, і мы ўжо другого ўзроўню. Ось, і працягнем ад таго лагеру. Я хацеў запрапанаваць Фоксі, можа, пайсці ў рэпу. Там Алекс сказаў, што можна яму напісаць, можам Алекса падцягнуць. Ці ты ўсё, ты ўжо дакладна не захочаш у рэпу пайсці? Можна, добра. Тады пампуй патрошку, а я зачытаю гісторыю. Вось ты хацела паслухаць, проста іншыя гледачы неяк сціхлі. Ну так, напішы. Так, гісторыю пачну чытаць ад самага пачатку. Ну, гісторыя хаваецца ад іншых гульцоў, то бок яны ведаць яе не будуць. Ну, пагналі на новую. Гадоў гэтак 50 таму мой бацька прыслугоўваў графіні, якая панавала ў нейкім даўно забытым горадзе, назва якога нават і не ўзгадаць без баклажкі. Ты трасца з ім дзвюма баклажкамі, вялікімі. Штось я зноў не аб тым думаю. Дык вось, татка быў той яшчэ дурань, закахаўся, значыцца, ў графіню татую, а яна шлёндра такая, нават і адказала ўзаемнасцю. Ну і ліха б з ім, мой у нейкім іншым свеце ўсё добра склалася бы. Але ж хуй там плаваў, гэта ж графіня яе маці. І ісці ў шлюб з нейкім там слугой, гэта не па-шляхетнаму. Ну і што там, хоць яны і сустракаліся ў потайкі дзесь там уначы, але пры іншых эльфах трымалася яна высакародна, курва, блядь. І да апошняга прыхоўвала тое, што зацяжарала ад таткі-то майго. І вось калі прыйшоў час, зноў ж такі ўначы, зноў ж такі ў потайкі, паехала яна да павітухі ў суседняе сяло. Ці яна там грашыма тую бабку-павітуху засыпала, ці там што, але ж нікому так і не распавяла, хто да яе прыязджаў. Ажно да самага скону маўчала. Вось толькі татка ўсё ведаў, бо тая шлёндра графіня ўначы прыперлася да таткі з падарункам, то бок са мной. Дала грашэй яму, сказала, вось так, дачка твая, мне тут сасваталі шляхціца нейкага, хутка шлюб, там утрымаць дачку і ехаць адсюль, куды вочы глядзяць. Тое, што татка ў роспачы быў, гэта нічога не сказаць. Але для яго гонару ўсё ж такі ён узяў сябе рукі і паехаў. А што тут зробіш? Твар той курвы начысціць бы, але ж прыляціць імгненна. Вось татка і застаўся сам-насам са мной. Прыехаў ён да нашай вёскі, набыў напаўразвальную хату дзесь на ўскрайку на тыя грошы, і стаў там жыць, да мяне выхоўваць. Але ж не давала яму сэрца спакою. Кахаў ён тую пачвару, каб яе. Таму дзесь ён розум заўсёды быў далёка, і збольшага заставалася сама. А чым далей, тым сумней ён ставаў, і ад роспачы той лікаваўся бутэлькай. Потым другое, і гэтак далей. Ды і жыццё не радавала зусім, калі ў графіні, хвойда ўхастая, ён працаваў садоўнікам, меў даволі добры заробак, то ў нашай вёсцы даводзілася займацца і цяжкай, і брудной працай. Вось ён і зусім захрас у самім сабе. А я тым часам расла і як магла дапамагала бацьке. Але ж той ўжо жыць не мог без пляшкі. Падаецца, нават тая курвіня яго ўжо увогуле не цікавіла. Доўгія гады я рабіла, што магла, каб выцягнуць яго з таго багна, але потым не вытрымала і проста сышла. Проста ўжо не магла глядзець на тое, як руйнуецца ягоны розум. Маючы троху грашэй, я накіравалася ў бліжэйшы горад, дзе збіралася шукаць сабе нейкую працу, ну і пачынаць уласнае жыццё. Але шлях быў не такі блізкі, таму давялося мне спыніцца ў нейкай прыдарожнай карчме. І вось сяджу я там, вячэраю, як адчуваю, што хтосьці намагаецца пацупіць мой без таго невялічкі гаманец. Схапіла я таго нягодніка за руку, выкруціла яе, што той аж заенчыў. То як пачаў штосьці там ледзь чутна балбатаць аб тым, што можа мне неяк дапамагчы, толькі каб адпусціла я руку яго. І Кіра яго ведае чаму, але паслухала і адпусціла. Ну і сеў ён насупраць мяне. І са здзіўленнем я зразумела, што гэта жанчына. І да таго ж даволі прыгожая. Не ўяўляю, як я па голасе не зразумела, што гэта не хлопец, але і без з ім.
Ну, сядзіць яна, значыць, насупраць мяне і кажа, што ніколі не бачыла нікога больш спрытных за мяне, бо ніхто ніколі не мог не тое, што злавіць яе за руку, але і нават заўважыць, што яна ў кагосьці крадзе. І таму, кажа, мяне давышна талент да яе рамяства і запрапанавала далучыцца да яе і яе суполкі, дзе мяне ўсяму навучыць. Я ж, вядома, адмовілася. Але тая настойліва распавяла, дзе іх можна знайсці. На выпадак, калі я перадумаю. Я нават са здзіўленнем перапытала яе, а ці не баіцца яна, што я ж адразу дапавяду бліжэйшым вартаўнікам? На што тая сказала, дарэчы, клічуць яе Шарлота, што чамусьці верыць мне, і што адчувае, што можа даверыць мне ўласнае жыццё. І падміргнула, і сміхнулася мне так, што мяне на секунду перахапіла ў грудзі. А потым яна сышла. Я ж даела вячэру і пайшла зняты на ноч пакой, каб зранку вырушыць у горад. У горадзе я бадзялася па розных корчмах, рамесніках і іншых працадаўцах у намаганнях знайсці нейкі заробак. Але Шарлота і прапановы не пакідалі мае думкі. Таму дзесьці праз 2 дні бескарысных пошукаў я падалася да месца узгаданага Шарлотай. На шчасце, яно знаходзілася недалёка ад горада. Гэта быў невялічкі лагер, дзе мяне сустрэлі і абшманалі некалькі задрыпых на выгляд бандытаў і прапусцілі ўнутр. Калі я сказала, да каго і чаму я прыйшла. Ля цьмянага вогнішча сядзела дзесь паўтузіны суворых з брудам на скураных даспехах з няхайнымі барадамі мужикоў. Дзесь я трохі пазаду я заўважыла нават некалькі жанчын, не менш суворых на выгляд. І тут з паўпрыкрытага намёта выскакнула мне насустрач Шарлота. На фоне гэтага зброду яна выглядала нейкай прынцэсай, няхай захутанай у цёмны плашч з капюшонам. Радасна яна падбегла да мяне, ухапіла мяне за рукі і, гледзячы роўна мне ў вочы, сказала, што чакала на мяне. І тут я зразумела, што закахалася. Адразу ж і беспаваротна закахалася. І што застануся тут з ёй і гэтымі бандытамі. Так і адбылося. Канешне ж, проста так, з рэкамендацыяй Шарлоты мяне не маглі ўзяць у банду. Таму давялося прайсці выпрабаванне. Няхай яно і падавалася бязглуздым, але я дала з ім рады. Галоўны, яго звалі Кіржак, галоўны, яго звалі Кіржак, сказаў, што каб патрапіць у іх банду, трэба будзе падкласці ў кабінет капітана мясцовай варты гаманец з срэбрам. Той кватараваў, само сабой зразумела, у будынку мясцовай варты. Таму перад тым, як ісці на справу, мне трэба было прыдумаць нагоду, каб туды патрапіць, як самой не папасться. Паколькі той капітан абыходзіў патрулі прыкладна апоўдні, трэба было патрапіць у прыёмную ў гэты прамежак часу. Зрабіўшы ніякую маскіроўку, дамазваўшыся там брудам, захутаўшыся глыбока ў плашч і згарабаціўшыся нібы нейкая карга, я такі апоўдні прыйшла да вартоўні і пачала гучна грукаць у дзверы і сіпячым голасам патрабаваць пусціць мяне. Калі нейкі юнак у форме варты адчыніў дзверы, то ўбачыў хрыпячую і лаючуся на чым свет каргу, якая пры гэтым размахвала кіём ва ўсе бакі. Я адразу ж пачала крычаць, што нейкі грубы, невыхаваны вартаўнік паўгадзіны таму з-за нічога аблаяў мяне, назваў старой піздой. Даў такога падстрачніка, што я, шаноўная матрона, паляцела тварам у зямлю. У якасці доказа я паказала яму забруднёны плашч. І зноў пачала крычаць: «Што ж гэта такое? Што гэта за вартаўнікі, абаронцы горада, на хвіліначку? Што яны сабе дазваляюць?» І прыжмурылася, каб зрабіць выгляд, што прыглядаюсь да таго няшчаснага юнака. І гучна з падозрай яго запытала: «А ці не ты ли гэта мяне піздой назваў, а? Хаўно ты малое!» Юнак вырашыў, што яго ў пекла. Ён з гэтым разбірацца не будзе, проста правёў мяне ў прыёмную і сеў насупраць, сочачы за мной. Я зразумела, што гэта трошачку не за планам, але варта было падумаць аб такой верагоднасці. І таму гучна пачала калупацца ў зубах, смокваючы нейкі нябачны шпаток ежы ў роце. Інакш зіркаў на мяне, але не зварушыўся. Тады я вырашыла, што прыйшоў час спеваў. Пачаўшы з нейкага нявіннага муркатання, я перайшла да самай гучнай часткі песні і проста пачала спяваць ва ўвесь голас. Але не ў ноты. І вось на словах «а цяпер на біс» юнак не вытрымаў, сказаў, што яму трэба ў патрулі ўцёк. Далей уже было нескладана, і некалькі атрыманых урокаў ад Шарлоты наконт таго, як працаваць з адмычкай, вырашылі пытанне з дзвярыма ў кабінет капітана. І вось праз некалькі хвілін скрыўджаная нейкім невядомым вартаўніком бабка скрылася за рогам бліжэйшага ад вартоўні дому і знікла.
Як я пазней даведалася, таго капітана звольнілі за хабар, калі нейкі сумленны грамадзянін дапавёў, што капітан нечысты на руку. І дзякуючы гэтаму майму выпрабаванню нашай бандзе стала лягчэй дыхаць, бо капітан той увязніў або пакараў, як выявілася, палову складу банды. І далей пайшло ўжо маё шчаслівае, але не зусім сумленнае жыццё з Шарлоты і банды. Ад іх я шмат чаму навучылася, мы ніколі не мелі праблем з грашыма, бо заўсёды знойдзецца тоўсты гаманец, які можна падрэзаць, або нават які-небудзь заказ. Так мінула 10 год. Мы даўно ўжо жылі Шарлотай разам, а банда заўсёды была дзесь побач. І вось аднойчы ўвечары ў наш лагер, які даволі часта пераязджаў з месца на месца, прыйшоў нейкі хударлявы мужчына ў мантыі. Ён сказаў, што мае для нас заказ, і што гэты заказ прынясе нам усім цэлае багацце. Мова ішла аб вежы чарадзея, якая знаходзілася недзе ў глушыні ў некалькі дзён пуці адсюль. Патрэбна было скрасці пэўную кнігу з срэбраным грыфонам на вокладцы. І знаходзілася гэтая кніга на перадапошнім паверсе гэтай вежы. Замоўнік, звалі яго Слайк, сказаў, што абараняюць вежу некалькі големаў вартавых, якія патрулююць яе безупынна. Таму трэба максімальна скрытна пракрасціся да ўваходных дзвярэй і там узламаць замок не апошняй мадэлі. У сярэдзіне вежы, нічога не кранаючы, трэба адразу сходамі прайсці на перадапошні паверх і забраць з пастамента кнігу. І выйсці або праз балкон і спусціцца на вяроўцы, або праз галоўны ўваход. Мы адразу пачалі абмяркоўваць план. За планам вырашылі мы, нам спатрэбіцца прынада, якая магла падцягнуць увагу големам ад вежы на той час, які спатрэбіцца, каб пралезці ўнутр. У якасці прынады, кінуўшы жарэблю, павінен быў пайсці хрус, які быў навенькім у банце. А вось забрацца ў вежу ўжо павінны былі я з Шарлотай. І вось калі, як мы дакладна ўжо ведалі, чарадзей паехаў у горад, мы прыступілі да рэалізацыі плану. І яго першая частка прайшла добра. Пакуль хрус бегаў вакол вежы, кідаўся камнямі, крычаў на тых дурных големаў, я ўжо ўзламаў замок, і мы з Шарлотай праслізнулі ўнутр. Шарлота адразу ж пацягнула нас да сходаў, але нейкае мільгаценне троху далей ад уваходу захапіла мой позірк. Пакуль Шарлота імкнулася дастацца ў гару, я цягнула нас уніз. Плюнуўшы на ўсё, Шарлота хутка пабегла за кнігай, а я тым часам падышла да ззяння, якое так мяне вабіла. Гэта была невялічкая фігурка кота з золата. Мусіць, вельмі каштоўная. Але штосьці было ў тым, як яна адбівала святло, штосьці незвычайнае. Я схапіла фігурку і пабегла за Шарлотай. І вось, дастаўшыся на патрэбны паверх, я ўбачыла, што Шарлота ўжо хавае кнігу ў торбу. Пабачыўшы, яна мяне спытала: «Ну што, наглядзелася? Ты ж памятаеш, што тут нельга нічога кранаць?» Так, прабурчала я і пачала прыладжваць вяроўку, якую збіралася скінуць з балкона. Шарлота сувора зірнула на мяне і больш нічога не сказала. Замоўнік быў шчаслівы, калі атрымаў сваю кнігу, і пры гэтым не падмануў. Грашэй ён з-за яе даў, ахуець колькі. Калі ён забраў кнігу, ён спытаў: «Вы ж нічога там не краналі?» Шарлота зморачна паглядзела на мяне, а я нічога не адказала. Да і таго ж, я на вялікі жаль дзесьці згубіла тую скрадзеную фігурку. Але ж клянуся, я трымала яе, схаваўшы ў кішэнях усё падарожжа да лагеру, яе не адпускала. Але зранку фігурка проста знікла. Можа, Шарлота вырашыла яе выкінуць ці яшчэ што. І вось таго часу ўсё штось пайшло не так. Калі я, бадзяючыся па мясцовым кірмашу, ціхенечка падразала сакавітыя гаманцы прыехаўшых адкульсьці здалёк гандляроў, я, падразаючы адзін з гаманцоў, нечакана гучна пачала лаяцца, за чаго на мяне адразу ж звярнулі ўвагу. Я неяк выпраўдалася, сказала, што гаманец таго купца балюча ўпаў мне на нагу, і каб ён прыкручваў яго мацней да пояса. Бо што ж гэта, блядь, такое? Калі грошы не патрэбныя, ды хоць не трэба людзей калечыць. Крацей выкруцілася, але падозры засталіся. Таму я ціхенечка сышла і 10 тыдзень трымалася ад спраў далей. Але і ў лагеры ўжо не было ўсё добра. Я зразумела, што не магу трымаць языка за зубамі. Я пачала скардзіцца на звычкі сваякоў, з якім ўжо даўно змірылася, пачала лаяцца як шалеўшая. Я нават пасварылася з Шарлотай, з якой мы жылі мірна ў каханні ўсе гэтыя 10 год. Разумеючы, што штосьці не так, што пачалося ўсё пасля абрабавання той вежы, я звярнулася да таго замоўніка, Слайка. Добра, што я не прыхоўваў, дзе жыве, і спакойна змагла яго знайсці. Ён моўчкі адчыніў мне дзверы, калі я пагрукала, і, пусціўшы мяне ўнутр, утаропіўся на мяне з пытаннем. Я, нічога не прыхоўваючы, шчыра яму распавяла, што адбылося, і што, не гледзячы на забарону, я ўсё ж такі пацупіла адну рэч з вежы, і што яна на наступны дзень знікла. Ён уздыхнуў, сеў і паглядзеў на мяне. «Гэта праклён», агаломшыў ён мяне.
Большасць рэчаў у той вежы абаронены разнастайнымі заклёнамі. Турет, так звалі таго чарадзея, толькі займаўся тым, што ствараў гэтыя праклёны. Вось каб ты адразу ж тады сказала, можа яшчэ і можна было б штосьці-небудзь зрабіць, але ж цяпер. А што цяпер, дрыжачым голасам спытала я. Што за пиздец, зараз яшчэ і грошы вымагаць пачне. Да не патрэбныя мне твои грошы, раздражнён сказаў ён, а я сорамам зразумела, што апошнюю фразу вымавіла міжволя. Справа ў тым, што чарадзей той загінуў. Той вежы больш не існуе. Хіба ты не чула выбух некалькі дзён таму? І тут я прыгадала, як раз такі некалькі дзён таму, калі несла гарбату Шарлоце, раптам зрыганулася зямля, і адзін з кубачкаў выпаў у мяне з рукі. Так, ціха вымавіла я. Улічваючы тое, што вы яго абрабавалі, няхай з маёй замовай, ён бы, канешне, адмовіўся дапамагчы зняць праклён, але я ўпэўнены, што ў сярэдзіне вежы можна было б знайсці нейкія запісы або кнігі аб тым, як знімаць праклёны. Усё ж такі, калі распрацоўваеш падобныя чары, трэба ж ведаць, як іх знімаць на ўсялякі выпадак. Але вежа разбурана выбухам ушчэнт. Я сам хацеў знайсці там штосьці карыснае, але не засталося нічога. Нават тых големаў. Толькі спальныя абломкі. Я не памятала, як я вярнулася ў лагер. Я была агаломшана і нават не усвядомлівала, што кудысь іду. Час ішоў, і чым далей, тым ставала горш. З кожным днём мне ўсё было складаней утрымаць думкі ў галаве, не выказваць іх усім навокал. Тосьці красці стала ўжо прынцыпова немажліва, але я ўсё ж намагалася. І аднойчы ў роспачы я паспрабавала нават падкрасціся да спляшага на пасце вартаўніка, упарта намагаючыся ні аб чым не думаць. Але, вядома ж, курва, ў адказны момант я заявіла, што думаю аб ягонай маці і аб ім самім. Там і цікава, што ў мяне ў думках такога не было. І вось я ўжо бягу праз паўгорада, пазаду мяне вартаўнікі крычаць ва ўсю глотку, а я ўсё бягу і лаюся горш за тузін маракоў. Я некалькі разоў падала, зноў лаялася, але неяк адарвалася ад пагоні. Паглядзеўшы сябе, паглядзеўшы на ўвесь гэты бруд на адзёжы, я вырашыла, што час пайсці памыцца перад тым, як вярнуцца ў лагер, выйшла з горада і накіравалася ў бок ракі. Далей я не пісаў, бо разлічваю, што проста працягну і мы перайдзем далей. Ну, у сутнасці, Арынка, яна якраз таки папрала сваё адзенне, памылася некалькі разоў, занырнула, адмылася, і калі вынырнула, заўважыла, што штосьці змянілася. Вось, паспешна яна апранулася і пайшла у бок, дзе павінен быў быць лагер. Але яго там не знайшла і наткнулася на тую карчму, дзе пачалася наша гісторыя. Ось такая перадгісторыя. Гэта пачатак быў. Големаў жалка. Жесть, я пад ваш стрым заснуў і вось не пачаў з вамі ў ДНД гуляць. О, бач! 10 год перадгісторыі. Цікавы табе персонаж. Ну а чаму б не? І дзяўчына. Так. Ісей заходзь. Добра. Я зараз буду перазапускаць стрым, каб ён захаваўся асобна. Таму зараз буду запускаць нанова, змяню катэгорыі, не разгодзься, зараз пойдзем у рэпу. Ну што, як вам гісторыя-то, хоць пакуль я змяню катэгорыю? Або потым ужо, калі вярнуся. Можа, я сапраўды перабольшыў з напісаннем? Ну, я проста думаў, што я такі... Гэта самае... Я адзін і дзяўбень не напісаў гісторыю, але... Атрымліваецца, што я адзін і дзяўбень, які напісаў гісторыю. Так. Ёмай, чаму Board Games? Так, усё, YouTube, дзякуй, што глядзелі, будзе ў адчыненні доступу, буду таксама перазапускаць там стрым. Чакайце на наступную сесію. Мяу-мяу.